Нормальове шоу, зрешті-решт прийшов. Яким я бачу себе у старості? Я бачу себе подкастером. Просто сидиш, у тебе от є неке помешкання у домі. Ну, добре обітає, стильне достатково, тому що, ну, на жаль, шмат відеоподкастів, вони більш-менш однолькові, до речі, повинна значити, що ось твоя звукоізоляція, яка бичебешна, вона стильна, не пригожа. Єдине, що мені подається, що білий кавалок буде там брудніться з часом. Але гэта, гэта... Ні, навряд, можна покрасити знову. Ось, але мені вельми подобався, ми вчора з тобою обмірковували куджу подкаст. Було вельми пригоже. Лампово. Тобок, саправди, лампово, тобок... Праца света вельми добра. Відарис вельми шукований. Да, люди виходять з темри нібито. Так, так. І лампа, і комфорт. І треба значити, що яны вельми прокачалися на конт нават гуку. Я маю на увазі, тембр став такий вельми подкастний, вельми приємний, вельми комфортний. І зрозуміло, що Коней Коняєв, гэта чалавек, який професійно працює з голосом, і то бок ён такий низький. Я калісь, я так розумію, ти ж ходив до Бібікова, так? Так, было, был час. Это менавіта з голосом моєго боку. Менавіта голосовий, так. Ну, то бок, ось гэта річ, ось гэта мужчынський, калі ти максимально його низько робиш. Калі ти кажеш адсюль, не адсюль, не адсюль, а... Вот у себе, ось ён такий насычений, такий об'ємний, ось дзявчынка подобається. Ось, і у яго гэта было вельми добра, і у Коняєва ён такий мужчын. Ну, упевненість, гэта да. Так, показує упевненість. А Коняєв, ён так само перейшов на некі такі частоты, вельми адчувальний для тебе, тому ти розумієш, що ён у тебе кудысь трапляє, вельми добре. Тому я до гэтага часу не провёл ресерчу на конт позиції, ну, з Коняєвым все зрозуміло, на конт того, що гэта ахвяра. Так. Ну, яны ж выпустили новый выпуск, яны, напэўна, засталіся, яны в Росіі его робілі. Напэўна, напэўна. Але, ну, гэта тое, што я пачаў глядзець твайго Нарышкіна, вашага Нарышкіна, это ваш калектыўны труд, што не ўсё так відавочна з Усовічым. Ёсць такое. Ну, Дзіма ўвогуле не вельмі хацеў пра гэта жа. Ну, зразумела. Мне цікава, дарэчы, пра Усовіча, таму што ты ведаеш, калі Малін толькі з'явілася падчас вось гэтага выбуху, дзе ў нас была гэта экспанента цікаўнасці да свайго, дзе вось у нас здарыўся гэты шайб на 700 тысяч праглядаў, я тады, ну, я зразумею, што нам трэба неяк расці і трэба вось чапляць неяк таксама выбітных людзей на рускім фоне. Ну, так, зразумела. На жаль ж у нас вельмі, у нас да гэтага часу, на жаль, гэта працуе, што калі чалавек атрымаў вядомасць, атрымаў поспех на вялікім рынку. Ну, я разумею, што тэхнічна гэта ўсё зразумела. Дык вось, калі чалавек атрымаў поспех свой там, то гэта вау. Так, да сіх гэта існуе. Ну, то бок. Ну, зразумела. Ніхто не будзе цікавіцца тым же самым Нарышкіным. Калі, ну, навошта цябе? У цябе ёсць Усовіч. І Усовіча быў вельмі афігенны год, памятаеш? Так, так, ЧБД, Дудь. ЧБД, все просто... Шмат інтерв'ю його кайф... Ну, наколькі я разумею, тады для рускамоўнага Ютуба ЧБД, Дудь, тое, што праз год зрабіў Камісарынка. Так. Гэта абсалют. Ты выходзіш в топы. Ён быў у топах, і я разумею, што ў нас вось на рускім рынку ёсць як мінімум тры нашых коміка. Угу. Гэта Камісарынка, гэта Усовіч, і гэта Мірзалізадэ. Так. Я напісаў траім. Слава ветлівая адмова. Угу. Заўсёды трэба адзначыць, што чалавек вельмі ветліва заўсёды з табой размаўляе. На спакойным... Ён наогул з табой размаўляе, гэта ўжо дасягненне. Да, гэта важна, да. Я вельмі шаную усе Славіны высілкі па працы з псіхааналізам. І ён сам вельмі шмат азначаў, што гэта перагарнула, ну, крацей, перамяніла яго жыццё. Ідрак не адказаў агулам. І Ваня сказаў, чувак, я цябе гляжу. Ты малайчына, но мне было так шмат у гэтым годзе, што я ўжо стаміўся. Давай, я кажу, магу я сабе там каму, табе? Магу я табе там пісаць, тэлефанаваць праз там некі тэрмін. Кажа, да, без праблемаў. Ну, пасля ўжо распачалося там усе гэтыя прыколы. Таму мне таксама цікава пазіцыя Вані. Не спісваліся пасля пачатку? Не, не спісваліся пасля пачатку. У мяне была нейкая я таксама вельмі зацікаўлены ў Шоўшэнк. Скараход. А, Скараход. Скараход, таксама, ну, такі яскравы хлопец. Але ён пасля вайны, напэўна, нічога не рабіў. Да не, у яго ёсць, ну, ён все жартуе. Ён же рабіў гэты пабег з Расіі. Вось, да, ён все жартуе на конт гэтага Шоўшэнка. Так. Але наколькі я разумею, што ён таксама ахвяра вось гэтага прадакшна, Камеди Клаб прадакшн. То бок у іх там кантракты, ну тое, чаго пазбавіўся Камісарынка. Угу.
Ну, то бок, чалавек выйшаў з гэтага прадакшна, чалавек стаў вольным, простое, што ён робіць тое, што ён хоча, адказвае там за сябе, і яму не трэба зацвярджаць гэты інтэрв'ю і гэтыя выступы там з не ведаю прасу. Слухай, ну, але ты думаеш, там такія жорсткія індзеі, што нельга выйсці і ўсё такое, ну, камон. Нават калі нейкія там недаразуменні, непаразуменні адно з адным просто з'ехаў у другую краіну і пашлі да халеры. Ну, магчыма, але ж, напэўна, людзі не хочуць гэта рабіць. Ну, вось, так, ну, гэта ўжо іншая справа. Mm-hmm. Бок, глядзі, я пра ўзаемадзеянне там прадакшна і творцы, які з'яўляюцца часткай вось гэтай творчай групы. Я, наколькі разумею, там усё даволі там такое строга. А наконт персанальнага выбару, ну, гэта ўжо іншая размова. Тут сапраўды цікава. Але, ну, то бок, ну, асуджаць не. Але асуджаць не простое, што я падтрымліваю там працягваць працаваць mm-hmm. у Расіі на тэлеканале ТНТ, а простое, што ў мяне недастаткова фактуры. І дзякуй Богу, у мяне даволі насычанае жыццё, каб не жыць там не клапаціцца пра тое, а што там у хлапцоў беларускіх на ТНТ. Ну, то бок, пакуль што гэта не мая працоўная задача, і мне ёсць чым займацца. Калі там будзе стаяць такая таска перада мною, магчыма, займуся. Магчыма, і з вялікім задавальненнем з усімі празмаўляю. Таму што, ну, я разумею, што яны ў даволі цяжкім становішчы. Карацей, Ваня Усовіч, калі ты паслухаў гэты падкаст, напішы Мікіце, калі ласка. Да, напішы сам. Да, уся Беларусь уже... хоча дазнацца, як ты там. Нарэшце. Да, і вся Беларусь хоча, каб Слава Камісаренка да мяне прыйшоў, але у нас хутка будзе юбілей, і Слава мне адмовіць у 10 раз. А ты прям такі, з першага разу не атрымалася, з 30-га атрымаецца. Гэта праца, гэта праца. Ну, то бок, у нас не атрымалася з Ідракам, напрыклад. Пасля ў Ідрака вельмі перамянілася жыццё, усе гэтыя... Так, ён рабіў беларускамоўны стэндап, пасля гэта я памятаю. Да, ну, то бок, я лічу, што я неяк паўплываў на гэта. Я не пакутую на мегаламанію, але я разумею, што Ідраку вельмі... У яго была такая вось помысл, як кажуць, паляк, ідэя яго была, ён хацеў даць інтэрв'ю на беларускай мове. І атрымалася, што мы зрабілі там білінгвістычнае такое інтэрв'ю. У мяне былі кавалкі на беларускай, былі кавалкі на рускай, і я, калі мы камунікавалі, дамаўляліся пра інтэрв'ю, я пісаў па-беларуску. І ён адказваў таксама па-беларуску. І да гэтага часу у нас беларускамоўны чацік з ім, і Інстаграм, і Тэлеграм. І атрымалася, што жыццё вельмі перамянілася, плюс вось ідэя яго, тое, што ён хоча па-беларуску паразмаўляць на камеру, і мы вельмі добра папрацавалі тады ў Тбілісі. І шчыра хачу сказаць, што мне вельмі спадабаўся Ідра. То бок вось гэта, там можна па-рознаму ставіцца да юмара, да гумара Ідрака, да там нейкіх форм, як ён вядзе Інстаграм, напрыклад, дзесьці гэта камусьці можа казацца, што гэта нейкі маргінэс, крышачку, але гэта сапраўды чувак, які працуе на базе інтэлекту. З Ідракам увогуле цікавая абставіна, таму што я сачыў за ім раней, ну так, крыху, ведаеш, як за комікам, я увогуле не ведаў, што ён беларус, там Усовіч, зразумела, ён кажа, што ён беларус. А самы цікавы, што ён жа не беларус. Ну, я маю на увазі, мае дачыненне да Беларусі, так, ён беларус, але... Ён можа, гэта вельмі цікава, вось першы беларускамоўны стэндап, які ён зладзіў, я быў там. Я быў у Тбілісі. Ён наогул быў першы, наколькі я памятаю. Да, я таксама разумею, што вельмі дзіўна атрымалася, што вось у нас зараз ёсць, я вельмі шаную то, што робіць пацаны з пан стэндапа, і ў іх там сабралася крутая кампанія, і я, дарэчы, шаную просто, я шаную вельмі узнёсак, які зрабіў Камісаренка ў гэта. Ну, то бок, чуваку на такой вышыні. Ну, зразумела, што, умоўна кажучы, там прафесійны скіл і статус Славы у гумары рускамоўным агулам, ну, вось на нашай тэрыторыі эмігранцкай, ён ну, вельмі высокі. Ну, то бок, гэта там ліга чэмпіёнаў, а чувак дапамагае камандзе із, не ведаю, там, другого дывізіёна. А ён пра іх нешта кажа, неяк пяліць? Ён удзельнічаў у іх канцэртах. Ён удзельнічаў у іх канцэртах зборных. Ну, то бок, выходзіць там не маладыя комікі, а не такія... Не такія знакамітыя. Так, не такія знакамітыя вядомыя комікі выходзяць, там, Мішельін, там, так. Макс Канавал, ну, яго то был украінскі рынак, і бачна, што ён упэўна сябе адчувае. Анісімаў Ягор, зусім малады чалавек.
і яны ўдзельнічаюць у адным канцэрце са Славай Камісарынка. І ты разумееш, што яны за кошт таго, што на афішы мы бачым Камісарынка, мы плацім за тое, каб на яго паглядзець, але да гэтага мы глядзім на гэтых маладых комікаў, і мы бы не даведаліся ні пра там берасцейскі гумар Ільіна, ні пра вось гэтыя прыколы, якія там бэнтушныя, якія робіць Анісімаў. Гэта кайфова. І гэта вельмі важны ўзнёсак, які ён робіць. Ну, то бок, ты больш за сябе, ты ўжо больш за сваю творчасць, ты можаш рабіць нешта добрае для ўсёй сферы беларускага, напрыклад, стэндапа. І ён гэта зрабіў. Слушай, як ты лічыш, гэта беларуская некая рыса? Ці гэта просто там чалавек такі добры вельмі? Я б хацеў, каб гэта стала беларускай рысай. Трэба значыць, што Камісарынка звышветлівы чалавек. Гэта чалавек, які пры гэтым, ну, не забывае пра сябе. Але, ну, то бок, ён будуе добрую дыстанцыю, але ён заўсёды ветлівы, ён заўсёды адэкватны, гэтак далей, гэтак далей. Ну, то бок, мы, напрыклад, як раз віртуалізаваліся тут у Варшаве, мы з мастачкай Караліны Паляковай просто апынуліся ў той же самай кавярні, дзе Слава сустрэўся з Ціхановскай. Вось, і там... У той же дзень? Ці просто ў той же кавярні? Гэта та ж самая кавярня, я просто не ведаў, што гэта за кавярня, а высветлілася, што гэта крутая кавярня, дзе працуе наш беларускі хлопец, і астатні став там украінскі. Ну, то, безумоўна, для нас гэта супер-френдлі кавярня. І мая першая кватэра, у якой я жыў, яна таксама належала да тых жа уласнікаў бізнеса. І то бок, я разумею, што якасць паслуг там такая ж самая. Просто мне сказали, что, ну, ось, она знаходится там на Збавіцеля, я не памятаю, где она докладно находится. И Полякова каже, поехали, я покажу тебе, что это такое. Мы приехали, сапраўды, вельми добрая кава, все вельми кайфовое, она больше. И я гляжу, это стол, это дверь, и она вельми такая характерная, с вот таким вот крыжом сзаду. И Полякова каже, давай. Ну, Полякова прибрала волосы, я так само сел на место Славы, и она косплеила Зихановскую, я не буду там косплеил Славу. Ну, я выклал, отзнаш у яго, ён напісаў, о, прикольно, паржаў з гэтага, кажа, слухай, у мяне канцэрт прыходзь. І так сталася, што якраз у мяне на наступны дзень у мяне было інтэрв'ю з Мікада. Так. І ён паклікаў Мікада. І для мяне гэта было зручна, праз тое, што я агулам не ведаў, што такое, хто такое Мікада, крышачку адчуць чалавека. Ну, вось, як умоўна кажучы, наш табой досвід мэч адразу, больш-менш, то бок ты разумееш, што гэта вайбер працуе. Тут, ну, такое, з тэхнічнымі людзьмі у мяне часу бывае такое. Не тое, што ты не тэхнічны, ты проста будуеш камьюніці. Вось, і мне трэба было адчуць, сапраўды, мы сустрэліся, мінімальна паразмаўлялі, ну, то бок, все, разумееш, што норм. І мы пасля ён запрасіў нас у грымёрку, і было вельмі круто. Сапраўды, то бок, ён слухае, ён заўсёды пачынае, я маю на увазі Слава, заўсёды пачынае камунікацыю з вы. То бок, тут нема гэтай вось зоркавай хваробы. Гэта вельмі добра. Слухай, у яго гэта настолькі перакручана часам, падаецца, што падаецца зноў таку, што гэта нейкая надналада над ім. Ну, то бок, тое, што ён на вы да ўсіх звяртаецца. Ну, гэта ў наш час неяк, асабліва для айцішнікаў, у якіх усё там ю-ю-ю, ты-ты-ты, гэта неяк зусім незвычайна. І можна падумаць, што гэта нейкая маска. Я не ведаю, але мне падаецца, што гэта працуе. Ну, на мяне, мне цікавы людзі. Мне цікавы людзі, і мне цікава там вывучаць, як людзі ставяцца і гэтак далей. То бок, было зразумела, што Славе было цікава шмат чаго там пра жыццё ў Амерыцы, і гэты досвід мае там Мікада, напрыклад. І, ну, то бок, як гэта быў такі сустрэча прафсаюза людзей, якія здымаліся ў Дудзя. Вось. І просто было цікава пазнаёміцца, і ў выніку яны перайшлі на ты. Так. І я бы не сказаў, што гэта нейкая маска. Гэта ўсё было натуральна. Ну, так, слухай, гэта такая, ну, гэта вельмі натуральна, вельмі натуральная фармальнасць. Таму што, ну, ты рызыкуеш, што можа быць, умоўна кажа, ты ведаеш, што ў тваёй сферы IT вытыкаеце адразу, і гэта цалкам норм. А гэта ўсё ж такі былі людзі з розных сфер. Таму ён паспрабаваў, ён гэтую глебу памацаў, зразумеў, што можна на ты, і ўсё нармалёва. Але я скончу пра тое, што ён робіць. Гэта вельмі важна. То бок, ты разумееш, што ты на Ігора Анісімаў, зноў ж такі там Міша Ілін, ты вось на гэтых комікаў кагосьці забыў. Канавал. Канавал, вялікі комік, безбровы, Андрюха Райан, да. Вось, гэтыя хлопцы,
атрымліваюць магчымасць выступіць перад вялікай аўдыторыяй. Мы з табой да таго, як мы гэты матор включылі, мы з табой размаўлялі пра скілы, які прыкачваюць, прапампоўваюцца вельмі моцна, калі так, ты так. выступаеш перад вялікай аўдыторыяй. І ён дае ім магчымасць такую. Гэта вельмі крута. Гэта вельмі круты ўзнёсак у развіццё сферы. То бок ты разумееш, ты не толькі сам прапампоўваешся, ты даеш магчымасць расці іншым людзям. Слухай, і гэта важна. Ты не адчуваеш нейкую, я не ведаю, самоту ад таго, што гэта ненармалёва. Што ненармалёва, што ўсе так робяць. Мы глядзім на славу, ён выбітны гэтым, і ад гэтага неяк крыху не па сабе. Ну, гэта непрыемна. Слухай, сітуацыя як-то... І аліўкі, і масліны, сітуацыя гаўно, як пяе РСП. Сітуацыя гаўно, зразумела, але проста мы ў гэтай сітуацыі, у нас некалькі варыянтаў. Абняць сябе калені, заплакаць, сесці на антыдэпрэсанты, гэта ўжо вырашэнне праблемы. І загніць ад гэтых слёзаў, якія мы праліваем, ці нешта рабіць. Мне падаецца, што у дачыненні таго ж стэндапа Дзіма Нарышкін, які ладзіў клуб, там розныя меркаванні наконт таго, як там было з імі працаваць, але гэта был узнёсак усё ж такі ў развіццё. Слава Камісарэнка, які дае магчымасць прасоўвацца гэтым людзям, які робіць, як мінімум, робіць рэпосты таго, што яны сталі сольнікі выпускаць, таго ж Анісімова. Я, дарэчы, сёння іду на Іліна глядзець. Так, ён жа сёння ідзе. Вось. Ільін тут, а ў Кракаве Нарышкін выступае. Ну вось. Ну то бок, глядзі, яны ў эміграцыі, вось, гэта жудасна, да, што людзі ў эміграцыі наладзілі сабе гастрольныя графікі таго, што ў іх не было у Мінску. Праблема ў тым, што мы вельмі доўгі час не цікавіліся сваім. Вялікая праблема ў тым, што мы былі ў палоне двух вялікіх, з вялікай павагай, суперразвітых рынкаў. Расія, Украіна. Так, калі я разважаю пра YouTube, я разумею, што украінскі YouTube гэта не ведаю, гэта аэробус паследні. Прабач, але ты маеш на ўвазе украінскі YouTube ці украінамоўны YouTube, гэта вялікая розніца. Ты ведаеш, я не раблю гэтай розніцы, простое, што я не так цікаўлюся гэтым. Я разумею, што ёсць прасадка, калі гэта украінамоўны YouTube. Таксама. Так. Яны маюць ты ж самыя праблемы, як і мы. Таму што, ну, наперад лютым, так, гэтыя праблемы былі відавочныя, але пасля пачатку ўторгнення ты глядзіш, у іх там мільённыя ахваты на ўкраінскай мове, проста малайцы. Малайцы, якім коштам? Зразумела. На жаль, але, окей. Сітуацыя ў тым, што вось, украінскі YouTube, гэта аэробус, які літае там на супердалёкі, на трансатлантыку. Ну, а мы, не ведаю, мы яшчэ кукурузнік. Там, не ведаю, а Расія, гэта космас. На жаль. Ну, не ведаю, там, на жаль, чаму кажу на жаль? Я рады за людзей, які там развіваюцца. Я цешуся за тое, што Слава Камісарэнка можа збіраць на тым рынку там мільёны, зарабляць на гэтым і гэтак далей. Гэта наш чувак, так? Я цешуся, што сольнік Ваня Усовішча вось апошні, таксама ён быў вельмі добры і гэтак далей. Я цешуся, што Юра Дудзь са сваім звышпрафесіяналізмам, ён там зарабляе грошы. Пра тое, што там з'яўляюцца якасныя рэчы, я не ведаю, там яшчэ не позна, што там з'яўляліся куджы і гэтак далей, гэтак далей. Але, на жаль, чаму я кажу, таму што мы навучаны з дзяцінства, што вось ёсць добрая, якасная, кваліфікаваная, руская, і наша нібыта пародыя на ўсё. Што наша пародыя на шоу-бізнес, наша пародыя там на Дудзя, наша пародыя на ўсё. Ну, то бок, я сам пакутаваў з-за гэтага. Ну, пакутваў, да, пакутваў. Мне было не вельмі прыемна, калі людзям, для таго, каб... У нас быў гэты кейс з Сашам Філіпенка. Ён, калі апошні раз прыжаў у Варшаву, на прадмова называўся гэты фестываль, а там быў вялікі скандал пра тое, што яны паклікалі туды рускіх спікераў, але адмовіліся украінскія, і ў выніку вырашылі адмовіцца і ад рускіх спікераў. Гэта быў выключна наш беларускі фестываль. І вось Саша Філіпенка, ён знаёміў мяне з некімі са сваімі сябрамі з Расіі. І ён кажа, ты выбачай, я прашу прабачэння ўсіх, але ну, гэта вам будзе проста зразумець. Вось Мікіта ў нас гэта як Дудзь у Расіі, умоўна кажучы. І я ўжо нармалёва на гэта рэагую.
Я могу быть кем заугодно, щиро. Дудем, Гордоном, Шихман, Шульман и так далее, и так далее. Але я разумею, что до этого часу у системы координат белорусских российская стоит вельми и вельми высоко. Ты не думаешь ты, что это питание колькости аудитории? И у нас этой аудитории николи не будет, потому что у нас просто физично 10 миллионов, это на 15 раз меньше, чем у России, и на 5, чем в Украине. Так. Але тут еще... Тому тим космосом нам николи не стать. А не треба стать космосом. Але при этом мы цікавимся тим космосом, мы все хочем у космос, а тим, что на Земле... А, не цікавимся. Мы не цікавимся. И, ведаешь, белорусский скилл, он який? Чому у нас мы были так поспяховы у эміграцыях, тому што адаптуемся лёгка. Факт. Мы же там з пачатку суверэнітэта мы вельмі добра разбіраліся ў рускіх справах, ва ўкраінскіх справах, польскіх справах і гэтак далей, гэтак далей. А пасля паўстала пытанне, мы хто? А што ў нас? Да, хто тут ідзе і куды гэты хтосьці прыйшоў. А яшчэ другі момант, які ты разумееш, асабліва пасля вайны, што рускія ў нас не вельмі разбіраюцца. Украінцы так само не разумеюць, да хто мы, што мы такое. І ты на гэтым фоне, ты такі, ну, дык, хтось типа, а мы самі ў сябе не разбіраемся. І, ну, і ў выніку, ну, падмурка нейкага нема. І вось трэба ім займацца. Гэта вельмі такі балючы інсайд, я шчыра скажу. Я калі гэта зразумеў, што, ну, я таксама там, мы ўчора з табе рагаталі на гэтага. Калі ты вось чалавеку вось прыблізна нашага ўзросту, ну, у нас фундамент нашага культурнага коду там вельмі шмат рускага. Вельмі шмат. Там вельмі шмат рускага будаўнічага матэрыялу. І таму, калі ты кажаш камусьці з ось прыблізна нашага асяроддзя, ты камусьці кажаш, знаеш ли ты, пачынаецца вдоль начных дарог, шла басіком і гэтак далей. З гэтым нічога не зробіш, што гэта было. Але з нашай гэтай рэчаіснасцю, з часам, якім мы жывем, які ўплывае на будучыню, мы можам нешта рабіць. Мы можам цікавіцца сваім. Так, так. Мы можам чытаць сваё, мы можам прасоўваць сваё. Ёсць добрыя прыклады. Да, але гэта вельмі цяжка. Глядзі, тут якая справа. Я ўпэўнены, што беларускія крэатары павінны, ну, зноў зараз пачнецца, што ніхто нікому не павінен. Глядзі, ну, гэта суб'ектыўнае наша меркаванне. Не-не-не. Окей, ніхто нічому не павінен. Як мне бы хацелася бачыць ідэальную ідэальны такі крэатыўны клас беларускі, што гэта людзі, якія асэнсоўваюць, што яны больш за сябе. Мы не забываем сябе, гэта вельмі важна паказваць, таксама і мне бы дзецям хацелася паказваць, што вось, ведаеш, без гэтай вось... Я вельмі паважаю генерацыю нашых бацькоў. Але гэта людзі, у якіх у кодзе, вось гэтым, ДНК, былі нейкія пакуты. І была здольнасць забіваць на сябе. При гэтым гэта развівала суперскілы. Працаваць, не ведаю, працаваць бюджэтнікам, назовем гэта. Ну, так, прыстасоўвацца. Да, ты маеш на ўвазе развал 90-х. Не-не-не, гэта ты працуеш настаўнікам, доктарам, яшчэ кімсьці. І ты назапашваеш грошы. Ну, то бок, ну, сур'ёзна, то бок, і зарабляць 700 даляраў і пры гэтым, ну, назапашваць грошы і мець, ну, добрую касу недзе. Гэта вау. Гэта з вялікай павагай. Але, глядзі, я бы хацеў трансляваць таксама сваім дзецям павагу да самога сябе. Вось. Але, вось, ты ў пэўны момант ты вырастаеш і разумееш, што ты больш за самога сябе. То бок, ты можаш працаваць не толькі на прыём, але таксама на аддачу. І вось крэатар, мне б хацелася, каб ён разумеў, што ён дае прыклад, можа даваць прыклад. Окей, гэта не будуць... У нас ёсць псіхалагічная праблема, яе трэба прапрацоўваць. Мы у беларускі ютуб шмат хто прыйшоў з рускага ютуба. Так. І ты, а ютубік гэта што? Гэта ж лічбы ўсё. Лічбы, паказчыкі і гэтак далей. І ты жывеш у чаканні гэтага мільёна. А яго не будзе. А яго, ну, верагодна, не будзе. І гэта вельмі цяжка. Гэта так же цяжка, як з гэтай перамогай, якую мы чакаем. Яе можа не быць. Але ты... Я прашу прабачэння ў людзей, які, ну, у веруючых, рэлігійна метафара будзе, але ты взваліў на сябе гэты крыж, і ты разумееш, што ён можа цябе прыбіць. Але ты павінен яго цягнуць як мага доўга і як мага далей. Вось. І ў гэтым пэўная місія, што ты даеш прыклад, і праз гэта ты павінен рабіць вельмі якасна. І ў мяне, напрыклад,
было некалькі інсайдаў, калі я зразумеў, што беларускай можа быць крутым. І гэта адчуванне я не ведаю. Яны вельмі прыемныя. Вось калі ты вось першае нешта прыемнае ў жыцці адчуваеш, не ведаю, першы секс паспяховы, а не першы секс, які першы секс, пасля першага секса ты думаеш, што ён пераацэнены занадта. Вось першы ўдалы секс, напрыклад, я не ведаю, там першы вялікі заробак і гэтак далей, вось такія вось інсайды. І гэта вельмі прыемна. Ты ведаеш, я вось у гэтай восені я месяц правёў у США. І я калі асэнсаваў, што я іду па Вашынгтону і размаўляю па-беларуску, што я заходжу ў Філадельфіі ў краму, і мне дзяўчынка кажа, што гэта за ў цябе за такі акцэнт, адкуль ты такі, да? І што, я беларусь, я несу з сабой беларусь, я ўсё сваёй мовай, я сабою, я сваёй там не ведаю якасцю, што умоўна там Дудь запрашае мяне здымацца як аднаго з рэпрэзентараў гэтай краіны. Гэта вельмі важна. І вось гэтая якасць, гэтае прасоўванне свайго, гэта, ну, як такая місія, вельмі важная. Ну. І гэта як рэч, якая напаўняе тваё існаванне, напрыклад, як публічнай асобы, вялікім сэнсам. Слухай, ну гэта нейкія звышматэрыі для многіх, хто нас будзе зараз слухаць. І ад звышматэрыі не ўсе могуць атрымліваць нейкую асалоду і атрымліваць нейкі кайф. То бок, окей, гэта крута, што ты прасоўваеш беларускае, але калі там у цябе, ну, вернемся да Ютубу, 100 праглядаў тут, а на расійскіх каналах у цябе там тысячы, мільёны, ты проста там зарабляеш больш, што рабіць тады? Ну, гэта важнае пытанне, насамрэч, клёвае пытанне. Я разумею людзей, слухай, у меня был такі выбор. То бок, ну, я з Мінску з'язджаў на ўздыме. Ну, мне было клёва. Вось мяне сталі пазнаваць. На жаль, таксама я мапаўца на вуліцы. Мяне сталі пазнаваць. Ты маеш на увазе, што жыццё Маліна магла пайсці другім шляхам, шляхам большай аўдыторыі, але магчыма. Ну, і нас крытыкуюць за тое, што мы запрашаем час ад часу, напрыклад, рускіх гасцей. Ну, про гэта, напрыклад, Эйдельман там. Да, мы можам пра гэта. Але адразу пазначыць, чаму вы гэта робіце, таму што учора ты мне гэта добра ў кулуарах распавёў. Не гэта не вельмі зразумелы пойнт, калі ты не ведаеш. Да, у Эйдельман руская мільённіца. Я разумею, што сярод яе публікі могуць быць беларусы, якія агулам не ведаюць, што такое жыццё Маліна. Якія агулам не ведаюць, што існуе беларускі Ютуб і тое, што ён тым больш можа быць якасным. І таму, калі з Эйдельман да нас прыйдуць не толькі лаяльныя расіяне, што здараецца, ці не толькі, ну, я гляджу, што ў нас час ад часу адпісваюцца, ну, на ўкраінскай мове ў нас адпісваюцца ў каментарах, не адпісваюцца ад нас, а пішуць каментары ўкраінцы, гэта вельмі добра. Але Эйдельман тая ж, праз тое, што ў нас ёсць гэтая пашана да рускай культуры і да ўсяго рускага, можа прывесці таксама і беларусаў. То бок гэта не пра тое, каб атрымаць больш праглядаў расійцаў, гэта пра тое, каб з тых праглядаў зацікавіць беларусаў, якія нават не ведаюць, што ёсць беларуская таксама якасная. Ты ведаеш, калі вось ты мне запрасіў, гэта было прыблізна там тыдзень таму. Якраз гэта быў дзень, калі глядзі, я патлумачу. У нас мануфактурны прынцып у нашай невялічкай, у нас такая невялічкая мануфактура, кожны займаецца сваім. І то бок я там жыву персанажам прыблізна тыдзень, і я магу там час ад часу заходзіць у статыстыку. Я не чалавек, які ўвесь час у ёй. Там то бок я ўвесь час заходжу і што. І так супала, што ў той дзень гэта было цяжка, скажу шчыра. Псіхалагічна. Атрымалася, час у нас ёсць, я доўга распавяду пра гэта. Давай. Выходзіць Эйдельман. Мяне закідваюць чэлісамі, мяне закідваюць весь беларускі твітер, што каго вы паклікалі, бла-бла-бла. Ну, то бок, я разумею, што мы стварылі вялікі вырушняк. Я, дзякуй Богу, навучыўся гэтаму цешыцца, што вось мы сабраліся, паставілі камеры, дамовіліся з гэтай Эйдельман, і мы стварылі вось такую вось энергію. Все, я гэтаму цешуся, пасля выходзіць звыш беларускі банцар. Ну вось, беларуская мова, вельмі, там шмат мне вельмі спадабалася, як людзі адпісвалі, ніколі не чуў, што каб хтосьці так хутка размаўляў на беларускай мове. Так, ну, я ў захапленні ад такіх персанажаў, і гэта таксама наша місія паказаць вось такіх вось людзей. Выходзіць банцар, і пасля гэтага выходзіць твіт, які мы таксама выкарысталі пасля ў сваёй суполцы, што памятаю. Да, што пасля Эйдельман было 1500 хітоў, а выйшаў беларус, пасля якога 3,5 рэпоста і цішыня.
гэта не размова про тое, что народ плохой, ни у якім выпадку. Ну, вот так, вось так вось сталася. И в той самы дзень, калі ты мне прапанаваў гэты запіс, і я разумеў, што мы будзем так сама пра гэта размаўляць, прыйшла статыстыка. Да, вялікія прагляды ад расейцаў, але беларусаў больш. На узроўні, ну, там же паказваецца рэгіён, адкуль глядзяць. На калі Тамара Натановна была 260 тысячаў, толькі 80 тысячаў. Сур'ёзна? Гэта былі расейцы. Беларусаў было 120 на той момант. Шыкоўна. І, а калі мы кажам, напрыклад, Шэндэровіча, у Шэндэровіча агулам іншыя. У Шэндэровіча вельмі вялікая колькасць беларусаў была. І расіянаў там была мінімальная там праслойка. То бок, окей, я прымаю вашу крытыку за тое, што я даю пляцоўку расіянам. Але я даю пляцоўку расіянам для таго, каб мы вывучылі, што мы розныя людзі. Мы нібыта падобныя. Але калі ты пачынаеш, і ты меў такі ж самы досвід пасля вайны, ты браў гэтае інтэрв'ю, ўжо для мяне яно такое вельмі паказальнае. Вось, ну, я сапраўды лічу, што калі мы дажывем да таго перыяду, што нам трэба будзе фактурна, якасна паказваць розніцу паміж расіянамі і беларусамі, ваша інтэрв'ю з Яўгенам Катом, яго трэба будзе выкарыстоўваць. Дык вось, ты пачынаеш лезці ў нейкія дробязі, ты разумееш, як па-рознаму мы да іх ставімся. Окей, у нас можа быць агульнае мінулае, у нас можа быць там агульная мова, у нас можа быць, ну, знаеш ли ты, вдоль начнай дарогі яны таксама падтрымаюць, ну, гэта іх. Але калі ты пачынаеш пераходзіць да момантаў стаўня да іншых людзей, калі ты пачынаеш разумець, што вайна гэта там агулам недапушчальна, і калі там у Піцеры і Маскве нікога не бамбяць, гэта не азначае, што людзі... Іншы ўзровень эмпатыі. І гэта важны момант. І вось, мы запрашаем расейцаў таксама. А ну, то бок, там быў момант з... там, яна гэта называе польскае паўстанне. Паўстанне Кастуцяка-Кліноўскага, ну, наша. Гэта таксама важны момант. І ты разумееш, што вось у іх вось ёсць руская вікіпедыя, а ёсць беларуская вікіпедыя. І што па-рознаму гэта ўсё ўспрымаецца. Тым больш, што трэба азначыць, што яна таксама там прагаворвала гэту імперскасць. Что вот у них есть небыта эта мышца, вот я не ведаю, ты разумеешь, что у тебя есть икра, но не во всех она пропрацованная. И у них есть ощущение, что она так само не пропрацованная. Потому что им николи это не было потребно. И мы николи, мы да, не все. Але агулам большая часть беларусов не заявляла про свою некую там іншасць. Так вот, для чего у Маліны россияне? Для того, как глядеть на то, что мы сапраўды розные люди. Ну, тым больш, што ў любым выпадку гэта наш сусед, і я зацікаўлены ў тым, што гэты сусед быў адэкватны. Вось. І таму гэта нейкае вывучэнне там сваіх суседзяў і разуменне розніцы з імі. Асэнсаваць якую вельмі і вельмі важна. Калі закранулі ўжо гэтую тэмку, пару хвілін, чаму мы і ўсе астатнія бачым гэту імперскасць, а большасць расейцаў у сябе яе не бачыць? Я вось заўсёды думаю пра памеры. Гэта краіна, у якой ёсць самы доўгі ўнутраны рэйс. То бок ты ляціш з Москвы ва Владивосток. У свеце маеш на ўвазе? Да, у свеце, наколькі я разумею. Ці з Піцера на аўто ў Владивосток ты ляціш 9 гадзіну. Гэта дахера вялікая краіна. І я думаў пра тое, што мы заўсёды ж былі беларусы на скрыжаванні гэтых усіх шляхоў. Ну, пра тое, што там і былі гэтыя змаганні заўсёды, былі гэтыя драмы заўсёды. Але гэта вельмі паўплывала на soft skills. Мы заўсёды былі вымушаны ўлічваць людзей, якія побач з намі, іншыя народы. Мы заўсёды адчувалі свае межы. І не было такога, што вось ёсць мы і ёсць астатнія. Асэнсаванне наяўнасці астатніх у нас яно базавае. Гэта опцыя па змаўчанні. Мы разумеем, што ёсць іншыя людзі, і з імі не, можна неяк дамаўляцца. Ну, то бок, гэта цалкам не беларускі стэйтмент, што навошта нам гэты свет там без Расіі, вось як яны кажуць, умоўна кажуць. Ну, ты ж разумееш, што гэта вось, то бок, на першым месцы. Гэта вялікая дзяржава, гэта вось, не ведаю, халодная вайна, якую яны жывуць. Памеры вельмі паўплывалі. І... Гэта развіло soft skills, гэта развіло, дало развіццё ўменню дамаўляцца. І гэта прыкольна, і гэта вельмі важнае базавае асэнсаванне, што мы не адны ў гэтым свеце. І гэта дае павагу да бліжэйшага да твайго суседа. Я думаю, што так. Калі ты жывеш ва ўмоўным Урале, там тебе туды 5 гадзін ляцець там да Владивостока, 5 гадзін ляцець да... Ты мне падаецца, ты гэтага не адчуваеш. Калі плюс, у нас жа была вельмі вялікая магчымасць параўноўваць.
і гэта колькасць шенгенскіх візаў так так таксама я думаю што яна акумулявалася ў якасць пратэст ну то бок мы паглядзелі як жывуць іншыя краіны з павагай мы паглядзелі што ў нас хапае таленту здольнасцяў жыць таким же самым чином. Угу. А нас тягнуть кудысьці туды, вось, на усход у абдымкі гэтага мядзведзя. Таму вось, я думаю, што розніца таксама і вось такая. Больш за тое, ведаеш, калі Пуцін кажа, што развал Савецкага Саюзу гэта галоўная геапалітычная катастрофа 20-го года стагоддзя. Мне хочацца сказаць, што стварэнне Савецкага Саюзу гэта адна з галоўных геапалітычных катастроф 20-го стагоддзя. Як працяг рускай імперыі. Таму што вось нашы праблемы беларускія, я пра гэта заўсёды кажу, яны не распачаліся 24 лютага 2022 году. Яны не распачаліся 9 жніўня 2020 году. Яны не распачаліся нават калі там, я не памятаю, калі абралі Лукашэнку ў 94 годзе. Яны пачынаюцца яшчэ з трэцім падзелам Рэчы Паспаліта. І тое там таксама можна ўглыб капаць. Таму каб скончыць гэты стэйтмент. Мы стагоддзямі змагаемся за тое, каб быць сабой. І тое, што мы вось зараз з табой сядзім і размаўляем на беларускай мове, гэта ўжо вялікае дасягненне. Вось. Моцна. Як гэта? Але не дакладна, як кажуць. Ну, то бок, зразумела, я разумею, што гэта ўсё софістыка, што гэта вся філасофія, што з-за гэтага, з-за таго, што мы з табой сустрэліся тут у цёплай варшаўскай студыі і размаўлялі па-беларуску, звычайнаму беларусу там лепей жыць не стала і рэпрэсіі так. Не скончыліся. Але выкарыстоўваць гэтую оптыку, каб бачыць не толькі кепскае, каб даваць сабе надзею, гэта вельмі важна. Ну, прынамсі для мяне. Таму што калі атрымліваецца, калі я ў гэта не буду верыць, то, ну, мне сапраўды трэба закрываць жыццё маліна. Не, свой інстаграм і гэтак далей. Мы з табой падымалі гэтую тэму. Ты мог працаваць на рускі рынак. Я зноў што без мегаламані, я лічу сябе дастаткова таленавітым чалавекам, каб быць паспяховым у Расіі. Я не спрабаваў, гэта можа быць па-руску кажучы галасловна, але я лічу сябе сапраўды дастаткова таленавітым чалавекам, са сваім узроўнем падрыхтоўкі, са сваёй любоўю да таго, што я раблю. Я лічу, што я бы гэта мог зрабіць. Але ў пэўны момант ты вырашаеш, што вось, окей, вось ёсць рускі рынак, і на якім вельмі паспяхова працуюць таксама беларускія людзі. Мы не павінны забываць, што галоўны па праглядам чалавек у рускамоўным Ютубе гэта беларус. Влад Бумага. Гэта Влад? Слухай, розныя рэчы. Калі ніхто не ведае, што гэта беларус, калі ён пра гэта не кажа, то які сэнс у тым, што ён беларус? Я гэта адчуў на сваім канале «Ці барада». Я да 22-го года ўвогуле нават не задумляўся о тым, што мяне асацыююць з расейцамі. Я разумею, я з табою згодны, але проста я кажу пра тое, што я даю ілюстрацыю да таго, да стэйтмента, што мы можам быць паспяховымі. Ты лідар у сваім сегменце. Безумоўна, то бок. Там ты суперзорка айцішнага сегмента рускамоўнага YouTube. У нас ёсць суперканал пра музыку. Саша Табольскі, выбачай, Сашка, калі ласка. Саша Табольскі робіць афігеннішы канал. Я фанат гэтага канала. Я калі даведаўся, што гэта робіць... Я з Авощавоза таксама вельмі круты канал. З Авощавоза я перайшоў на Табольскага. Я памятаю, што я проста усе выходныя я глядзеў. Фактурна, цікава. Ну, то бок, гэта такая... Хтось ці кажа, што гэта рэінкарнацыя Фільмонова з «Відзьма-невідзьма». Вось. Гэта, ну, то бок, гэта таксама адзін з лідараў сегмента ў рускім Ютубе, і ён робіць добра. А Роуд, вось все гэты тревел-шоу Лёня Пашкоўскі, так. Мы ствараем афігенна. Мы таленавітая нацыя, якая можа быць, вось я даю прыклад, як імі мы можам быць паспяховымі. Вось гэтым рускам мовым сегменце. Але хтосьці павінен займацца сваім. Я разумею, што для... Я не разумею, але я мяркую, магчыма, сапраўды, ну, то бок, тут ты больш кампетэнтны, што для поспеха, для свайго прасоўвання ў рускамоўным Ютубе не вельмі пажадана агулам там канцэнтравацца на тым, што вось я беларус. Прынцыпова, між намі з расіянамі і украінцамі ёсць гэп, так. Мы розныя. Ну, то бок, ты проста працягваеш працаваць па-руску і гэтак далей. Але ў пэўны момант ты становішся перад выбарам, што трэба рабіць нешта сваё, што трэба... У нас як было... Ёсць нейкая патрэба самасвядомасці, у нейкі час она з'яўляецца. Да, і ты разумееш, што
Так, мы што абмяркоўваем? Я зараз узгадаю, што мы абмяркоўвалі. Мы абмяркоўваем гнойнага. Ага. Кто такі гнойны для Беларусі? Мы абмяркоўваем, што які эфектны бізнесовец Тіньков. Ну, то бок, ну і так далі, і так далі. Ну, ось тое, перыяд станаўлення Дудзя. Угу. Вось, і мы абмяркоўваем, мы жывем рускай павесткай, мы слухаем рускай і гэтак далей. І я ж не афіт сам, я сам цікавіўся ўсім гэтым, да, то бок у мяне бацька рускі. Калі яны з маці развеліся, і мы ўехалі з Хабаровска, гэта там мае неасэнсаваныя 4 гады, я проста памятаю, як я пачынаў глядзець футбол. Ну вось, ну умоўна кажучы, я гляджу беларускі футбол, таму што ў мяне ёсць там паўтары гадзіны перад тым, як зборная Расіі будзе гуляць. Вось я так гадаваўся, што ну, нейкая такая надбудова. Ну, зразумела, там бацькоўская фігура, яго там не было, я сумаваў, напэўна, вось у мяне была значная там вся гэтая Расія, і слухалі мы тады всякіх, гэта, там, не ведаю, там, любыя рускую папсу і гэтак далей, гэтак далей. І наша было нібыта не такое якаснае. Я просто разумею, што трэба гэта мяняць, трэба паказваць, што гэта можа быць крутым і якасным. І тады мы стварылі місію. Сапраўды, вельмі я чытаў калісьці, я не вельмі вялікі фанат бізнес-літаратуры, але так сталася, што вось зараз я чытаю пра Netflix, і чытаецца вельмі лёгка кніга, называецца «Без правіл». Яна сапраўды вельмі лёгка чытаецца, і я разумею, што я не буду гэта выкарыстоўваць у сітуацыі маленькай мануфактуры, хаця там, напрыклад, добрага фідбэку і там канструктыўнай крытыкі, ён вельмі добра прапісваецца. Але вось гэта проста такі натхняльныя рэчы. Я люблю чытаць пра поспех. І тады я чытаў кнігу Airbnb. Так, пра Airbnb. Я лічу, што гэта адна з горшых кнігаў. Кніг, вось, ну, маецца на ўвазе сам флоу, які яна цябе дае. То бок ты чытаеш, ты цяжка яе чытаеш. То бок яна карысная і гэтак далей. І там была вельмі карысная рэч пра місію любога праекта. Сітуацыя была наступная. Пацаны выходзілі на еўрапейскі рынак з Airbnb, і яны трапілі на махляроў з Нямеччыны. Махляры, якія проста рабілі клоны вялікіх амерыканскіх стартапаў. Яны рабілі клоны, яны рабілі іх вельмі прафесійна, з офісамі нават і гэтак далей. І калі гэты стартап безумоўна прыходзіў на еўрапейскі рынак, ён сутыкаўся з неабходнасцю набываць. Хочай, ну, каб не было вось праблему, каб не было гэтых судоў цяжкіх, прасцей было набыць, зрубіць там некія мільёны, але працягваць сваю працу. І людзі на гэтым працавалі. І адзін з заснавальнікаў, ён ужо быў на ўзроўні магчымасці кансультавацца з вялікімі хлопцамі, нібыта там Цукерберг і гэтых тэндалі па-польску кажучы. І ён прыйшоў да нейкага разумнага мужыка амерыканскага і кажа, што рабіць? Ён кажа, чувак, вы крутой праект, які працуе з місіі. А тым, хто працуе з місіі, заўсёды будзе прасцей. І, ну, ты разумееш, за што змагаешся. І таму вось яны ў выніку яны сталі судзіцца. Яны не набылі той стартап, яны сталі судзіцца, перамаглі, і вось зараз мы ўсе з вялікім задавальненнем карыстаемся Airbnb. Тое самае ў нас было. На другі, трэці выпуск мы сфармулявалі, што мы павінны рабіць беларусам для беларусаў. Што мы менавіта павінны паказаць, што беларускае можа быць крутым. Што мы можам абмяркоўваць не, я не ведаю, што мы сапраўды можам абмяркоўваць не Гуріева, мы можам абмяркоўваць Чалага, што мы можам абмяркоўваць не, я не ведаю, там, зноў ж такі, выпускі Каца, мы можам абмяркоўваць Шрайбена і гэтак далей. І вось гэтым мы займаемся, і гэта важна. І ты, зноў ж такі, я вяртаюся да гэтай рэлігійнай метафары. Ты разумееш, дарэчы, ты казаў пра гэта, калі, што ў твае сферы нема Маргенштэрна. У IT, там, нават рускамоўным, нема Маргенштэрна. Гэта ты разумееш столю, дзе, што яна недзе ёсць. І ты будзеш біцца аб гэту столю час ад часу. Там будзе вельмі балюча. Але, ну, гэта вось такая вось місія. І у беларускім тубе я не думаю, што мы дасягнулі гэтай столі. Шмат людзей спужаны, шмат людзей у палоне сваіх старых уяўленняў пра тым, што вось у Расіі якасна ў нас не. Угу. Мы, сапраўды, прафесійна яшчэ дарастаем да чагосьці. Ну, то бок, сапраўды, розных тэмаў нема. Ну, я люблю NBA. Я не магу глядзець пакуль што NBA. Так. Па-беларуску яго проста нема. І я вось сёння, дарэчы, глядзеў, я глядзеў сёння агляд пра Луку Дончыча. Вельмі таленавіты славенец, я люблю байопікі, і вось там 36 хвілін на хуткасці 2.0, я пакуль ем, я там гляжу. Я гляжу, і гэта рускі хлопец, які добра там выкладае, я не ведаю яго пазіцыі па вайне. А я ем, і яго інтэграцыі Яндэкса.
Ён мне, сука, сапсаваў просто весь мой апетыт. Ну вось з такім ты вымушаны жыць. Дык вось, місія ёсць. Гэты крыж можа прыбіць, але нехта павінен гэтым займацца. І я цешуся. Нехта павінен пачаць. Я цешуся тым, што людзі ў маім асяроддзі, ў маім атачэнні пачынаюць гэтым цікавіцца, што ёсць там беларускі не праз нас, агулам праз тое, што мы сталі больш арыентаваны на сваё, што ёсць там беларускамоўныя мемчыкі, што з'яўляюцца беларускамоўныя выключна падкасты. Людзі разумеюць, што там не будзе вялікай ну, мільёнаў, яны не сабіруць ні грошаў, ні прагляду. Але хтосьці павінен гэта рабіць для таго, каб назапашваць глебу, для таго, каб падмурак гэты будаваць. А гэта цяжка. Я яшчэ раз кажу, гэта цяжка, сапраўды. Пасля таго, як ты там... Вось у нас, вяртаючыся зноў ж такі да Эдельман, чаму мы яшчэ запрашаем расіян? Таму што мы хочам, каб вось яны вялікімі праглядамі стваралі інерцыю для прагляда наступнага выпуска. Ну і атрымліваецца, што... Я ганаруся вось на момант нашай з табой размовы у супер у караля беларускага андэграўнда Банцера 63 тысячы праглядаў арганікай. Я імі ганаруся. Яны мне вельмі важныя. Яны мне вельмі важныя, таму што там я вельмі ганаруся 60 тысячамі праглядаў прадстаўніцы беларускага ЛГБТК Насты Базар. Я вельмі ганаруся такімі ж праглядамі спадара Палуды. Дарэчы, у добры выходны збіраемся, таму што Алесь Беляцкі атрымаў Нобелеўскую ўзнагароду. Дык вось, то бок мы зрабілі з Палудай інтэрв'ю 1.5 гадзіны пра смяротнае пакаранне ў Беларусі. І тое, што мы за кошт сваёй вядомасці далі 60 тысячам беларусаў магчымасць пра гэта падумаць, прарэфлексаваць, гэта ўжо вялікае дасягненне. Але, ну, зноў ж такі вяртаюся, да, цяжка. Да, психологічна цяжка. Тым больш, што я таксама праз рускі YouTube прыйшоў. Я гляджу там, што там мае прагляды умоўна ідуць, набірае за 10 хвілін пасля публікацыі свайго. Ну, аўдыторыі розныя, памеры да, розныя. І вось, і таксама, то бо тут галоўна, што keep going. Трэба працягваць гэта рабіць, till we die. Вось, наколькі гэта магчыма рабіць? Хтосьці гэта павінен рабіць. Слухай, як ты лічыш, рэальна till we die? Ці можа стацца які-то момант, калі ты такі, ну ўсё, я больш не магу, я іду куды-небудзь у другі бок. Мы абмяркоўвалі з табою учора нашу не лаяльнасць нават, а нашу сімпатыю вялікую да спадара Дмітра Лукашука. Так. Я лічу, што гэта псіхалагічна адзін з самых моцных журналістаў Рэспублікі Беларусь. Таму што быць у гэтым палітычным варушняку, скажу шчыра, вельмі таксічным, які стаў, ну, я так разумею, што пасля 20-го года ён, ну, большую нейкую падтрымку людскую атрымаў, то бок ён стаў... Ну, людзі пачалі цікавіцца гэтым, то бок раней, які шмат хто ўспрымаў як нейкі, там, даволі, як ну, максімум нішавую, а як так, мінімум маргінальную нейкую сферу, і ты ў гэтым, і ты, зноў ж такі, без праглядаў вялікіх, ты просто за сэнсаванне вось мэты, што гэта камусьці патрэбна, а ты не бачыш, каму гэта патрэбна. Ты бачыш свае прагляды, 30 тысяч праглядаў і гэтак далей. Дык вось, і чалавек заўсёды працягваў, і ён вялікі малайчына. І я сапраўды, я калі стаў дазнавацца пра тое, што было беларускае заўсёды. Мне рэдактар зрабіў заўвагу пасля першага сезону. Ён кажа, чаму ты кпіш, чаму ты сцябешся, чаму ты здзекваешся з беларускага шоу-бізнеса, што яго нібыта не было, што гэта была нібыта камедыя, нібыта пародыя на рускі шоу-бізнес. Ёсць пэўныя характарыстыкі, якія сведчаць пра тое, што фактычна шоу-бізнес быў. Іншае пытанне, наколькі развіты, запатрабаваны і якасны. То бок ты не маеш права так рабіць, ты зневажаеш. Я прыняў гэта, гэта сапраўды. І я даведваю, што вось ёсць такі монстр, як Лукашук, які то бок займаецца гэтымі пытаннямі нацыянальнай ідэі. І я калі рыхтуюся, ну то бок я гляджу шмат інтэрв'ю, і пасля вось я абавязкова, калі чалавек быў у Лукашука, мне вельмі прыемна, таму што гэта такі, ведаеш, ты душніш самога сябе, калі ты глядзіш 10-е інтэрв'ю чалавека прыблізна на адну тэматыку, а тут вось нешта свежае паветра, да, нешта важнае. І я з вялікай павагай да яго стаўлюся. І я разумею, што вось ёсць такія людзі. Пасля ты робіш інтэрв'ю з, не ведаю, Ганнай Севярыніц, ты разумееш, які розум. Які розум. І што гэтыя людзі заўсёды былі. І больш за тое, што яны там
десятигоддзями яны змагаюцца за гэта. Это ты неафіт, ты прыйшоў і тебе ў галаву стукнула, чым я займаўся. Ты спужаўся просто простой, якім ты быў сам рускамоўным, якім ты быў, як наколькі ты быў арыентаваны на рускую культуру, наколькі ўсё расійскае ў цябе было. Не заўважаючы тое, што пад носам. Да, ты не заўважаючы пра тое, што ў цябе там ёсць, што не ведаю, маё там лютае каханне да групы РСП. По-розному можна ставіцца, але ну, мне, ну, гэта мае сеансы шчасця. Песня культавый, я лічу, што гэта лепшая песня агулам пра мужчынскі сум. Ну, вось такое, калі там, што таксама мужчына можа быць там не такім мачыстым, што вось гэта такая размова з самім сабой, я яе так успрымаю, да? Група «Петля пры страсці» гэта топ узровень, просто. Ілія Чарапко-Самасвалу адзін з самых таленавітых людзей агулам, мне падаецца, на свеце. І гэта вельмі здорава. Ці то, я не ведаю, мне вельмі падабаецца гэта гісторыя. Я трапіў на другі канцэрт «Ніскіс» у 2021 годзе ў Кіеве, а быў першы. Першы быў на «Атлас Вікенді», калі я не памыляюся. І кажу, што гэта была вельмі дзіўная падзея, таму што палова танцпола танчыць, а палова плача. І гэта наша, і гэта якасна, і гэта важна, і мне вельмі падабаецца, напрыклад, як «Ніскіс» ставіцца да прафесійна, як ён ставіцца да ўсяго свайго. Это просто здорово. И отрымливается, что у тебя под носом были приклады. Ты, не ведаю, там, умовно, там, у Дудя Запошняк, Молочников был там режиссер. Ну, это человек десь издалек. А да, умовного там хлопцов за РСП я могу подойти и запытать. С чалым ты можаш апынуцца ў адным бары ў горадзе. З падарню Ганну Сіверынец ты можаш... Беларуская вядомасць вельмі крутая. У нас вельмі гарызантальная пазнавальнасць. Так, так. То бок у нас нема супер топаў, не дасягня... Ну, то, Кайні Уэста у нас нема. У нас людзі, якія прыблізна вось па такой механікі... Не, ну адзін ёсць, да якога ўсе жадаюць рознымі. У нас вось гэтая ўся пазнавальнасць... такая вертыкальная, назовем яе, яна будуецца на рускім рынку. Ну, то бок, Макс Корж, так. Слава Камісарынка. Все, што наше, все праз адну, максимум дзве рукі. Да, і тое, пры гэтым ты разумееш, што Слава Камісарынка, ну, окей, гэта велічыня, але ён вельмі ветлівы чалавек. То бок, гэта вельмі круто, што ты можаш натхняцца людзьмі са свайго асяроддзя. Гэта які інсайт, што людзі вакол цябе нібыта такі ж, як ты, могуць рабіць афігенныя рэчы. І гэта азначае, што і ты можаш рабіць афігенныя рэчы. Гэта натхненне вельмі бытавое. Гэта тое, так, што так. За чым тебе не абавязкова чытаць вось такенныя вось кніжкі, ці глядзець, не ведаю, там, англамоўны YouTube. Гэта ёсць усё ў тваім асяроддзі. Гэта ўсё ў нас базава ёсць. Просто трэба зрабіць сабе матывацыю гэта паглядзець. Дарэчы, на конт Дудзя я апошнім часам заўважыў, што калі яго новыя выпускі выходзяць, я бачу там, напрыклад, эканаміста ці яшчэ каго-небудзь, я такі, а навошта мне ведаць, што гэта за эканаміст? Пайду, я пагляжу Шрайбана. І такі все пачаў Шрайбана глядзець. Не, гэта цікава. Ты ведаеш, я злавіў такі ж самы інсайт, калі глядзеў... Чалага, прабачце. Да, Чалага. Калі глядзеў другога Тінькова у Дудзя. Гэта было ў пачатку лета, я гляджу яго і думаю, а нафіга? Ну, то бок, у мяне ёсць матывацыя прафесійная. Мне вельмі падабаецца, як Юра працуе. Тым больш, калі... Каб нагледжанасць ты наявіць. Да, так. Такая была нагледжанасць больш за тое, што гісторыя ж, яна ж больш глыбокая. Юра был галоўным рэдактарам sports.ru. Sports.ru, якім саўласнікам якога быў наш беларускі хлопец Дзіма Навоша. Гэта трыбуна, а ў трыбуне працаваў ты. Да, і мы працавалі ў адной сістэме. То бок я мог, ну мы там перапісваліся. Ты ж яшчэ з футболам звязаны. Да, так, да, да, да. То бок, ну, Дудь у маім жыцці як рол-модэл нейкая, сапраўды. Ну, то бок ён пісаў вельмі якасныя тэкставыя інтэрв'ю. І, ну, натхніўшыся таксама ім, нейкімі там яго манерамі, у яго там было, ведаеш такое, там яны сядзяць у нейкай кавярні, ён напісвае, ну, это там, што герой, напрыклад, яму прынеслі там эспрэса, і яны ж заўсёды давалі там шакаладачкі, да? І то бок, ідзе вялікі адказ, ён шакаладачку, ну, ён прапануе. Ну, вось памятаеш, пасля гэта было ў Гнойнага, ён там эндмашачку прапанаваў, ну, нейкі такі вось рэчы. Ну, то бок, гэта была нейкая такая не акадэмічная манера. Ну, зразумела, што там мы як больш малодшыя, мы карысталіся гэтым прыкладам. Пасля там быў, напрыклад, Дзеніс Раманцоў, які па-руску як-то очеркі пісаў, такі біяграфічныя. Я таксама гэтым карыстаўся. То бок, калі у Юры з'явіўся канал,
Я памятаю, што я глядзеў гэтага басту, гэта вось яго першае інтэрв'ю, што я глядзеў, як у Быкова са станцыі метро, прыемная, ностальгічная, кранаючая мяне, на жаль. Я глядзеў, вось я кажу, які ты малайчына, як гэта круто зроблена. То бок, я станоўча стаўлюся да Юры. Больш за тое, гэта сапраўды чувак без вось такого вось носу. Калі мне патрэбна нейкая кансультацыя, я магу напісаць. Так, ён там адкажа праз 3 дні, скажа, выбачай, я там быў вельмі заняты, але ён адкажа. І ён дасць гэтую фактуру, і гэта цалкам нармалёвы чэл. І працаваць было вельмі, вельмі прыемна. Але, зноў ж такі, ёсць людзі з іх фальклору, людзі з іх культурнага поля, якія мне, ну там, палітык Яшын, я не гляжу. Але пры гэтым я разумею, што калі там Юра робіць нойза, частка і нашага культурнага кода таксама, то, ну, ты яго глядзіш. Ну, такім вось было твоё дзяцінства. Кепска гэта, ну, для беларушчыны. Ну, напэўна, для нас з табой не, таму што гэта частка нашага дзяцінства. А для нашых дзяцей гэта ўжо будзе без розніцы, таму. Я спадзяюся, што гэта будзе без розніцы, таму што там ёсць хваляванне наконт таго, што што там рускамоўная ўжо захапіла і гэтых дзяцей. Але, ну, калі нарадзім, тады і падумаем. Але я ж ці кажу, што я нармалёва стаўлюся да людзя, але сапраўды, некаторыя выпускі стаў прапускаць. Ну, ну, таму што мне не зразумела. Нарэшце мы можам пачаць наш падкаст. А, дзякуй Богу. Так, дзякуй табе за такі добры ўступ. Вельмі люблю людзей, калі ты можаш проста слухаць, а людзі расказваюць, усё, усё вельмі выдатна. Інтрадукцыя зацягнулася, да? Добры, давай пачынаць. Давай. Я бачу, я змяняю дзень, вакол мяне. Вітаю ўсіх, вы слухаеце, я не ведаю, які выпуск падкасту «Цёмны лёс». 8. Не, ну, там, 9. Калі па парядку, то гэта будзе ўжо 11, я яшчэ некалькі дазапісаў, а калі па часе, калі ён выйдзе, я не ведаю. Окей. Адкажы ты мне, калі выпусціць гэты выпуск. Як хочаш. Таму што ў мяне ёсць такі бздзік, я раблю на некалькі месяцаў наперад. Гэта вельмі добрая тактыка, дарэчы. Пасля пратэстаў з'явілася. Ты маеш рацыю пра тое, што трэба мець пэўны запас. Адзінае, што стала час ад часу настолькі непрадказальная будучыня, ты сутыкнуўся з гэтай праблемай. Калі ў цябе было вельмі шмат украінскіх інтэрв'ю, так, вайна, і ты не ведаеш. Трэба было дазапісваць, я дазапісваю. Да. А ў мяне была такая сітуацыя, што мы запісалі інтэрв'ю з Анатолем Котавым, і там быў проста бліц прагнозаў. Ці будзе вайна, і гэтак далей, гэтак далей. Ну, а вайна ўжо. Бачу, цябе інтэрв'ю, яны больш пра тое, што зараз адбываецца. Ну, а мені... Ты ведаеш, вось мне ўсё ж такі хочацца, каб быў нейкі мікс. Мы разумеем, што, умоўна кажучы, актуальнымі тэгамі, там Крымскі мост, вайна, ты прыцягваеш аўдыторыю. І я больш усё ж такі заточаны на нешта такое статычнае, то бок для там вечнасці. А пацаны мяне заўсёды, Мікітос, давай дадзім актуалкі, калі ласачка, давай паспрабуем, зробім нейкі блок. Таму вось прагнем нейкай гармоніі. А так, прадукт твой, наш, ну, наша сумесная творчасць, прадукт твой, вырашай сам, калі ты гэта паставіш. Мне падаецца, што мы сёння размаўляем пра ўсё ж такі нейкі там вечныя тэмы. Так, агулам пра ўсё. Ну, а пра цябе насамрэч мы сёння размаўляем. Боже, не люблю пра сябе. Але як вы ведаеце, слухачы, гледачы, падкаст «Цёмны лёс» пра тое, чым займаюцца беларусы. Мікіта Мелкаазёрава, як вы ўжо напэўна зразумелі, калі не зразумелі, то можа вы не беларусы. У мяне да вас пытанішкі. Нема ніякіх пытань. Мы рады вас бачыць. Рады бачыць, канешне. Заходзьце ў нашу беларускую тусоўку. У мяне нават ёсць расейцы знаёмыя, якія пачалі глядзець мой канал і вывучаць беларускую. Такім мы таксама рады. Беляцкага, дарэчы, адна з рэакцый. Гэта таксама сведчанне таго, што вось мы думалі, яны ж усе так разумеюць прыблізна, хто мы. Нейкая украінская жанчына паслухала прамову жонкі Алеся Беляцкага на беларускай мове. Гэта ж было 2 дні таму. Да, гэта было ўчора. 10-го, так. Да, і яна кажу, як мова падобна на нашу. Ты разумееш? Гэта ні ў якім выпадзе ні кпін, нічога. Не, гэта жыкоўна. У нас жа таксама такое было. Калі мы пачалі чуць руску, ну, у мяне такое дакладна было год таму, калі я з'ехаў у Кіеў, я прыехаў паглядзець кіно, «Людына павук» тады выйшла. Я сяжу ў кінатэатры, і ў мяне першыя паўгадзіны сляза ў глазу. Я такі, вау, я першы раз у жыцці гляжу кіно ў кінатэатры на беларускай. У мяне такое было. На беларускай ты глядзеў? На украінскай, але яно было так падобна на беларускую, што я прям лавіў такі флэшбэкі нейкія. Я глядзеў, дарэчы, я глядзеў у
Киеве я глядзеў, калі выйшлі джентльмены. Один, я вельмі люблю класічнага Гая Рычы. Я так люблю, калі людзі на сваім стылі, і калі гэты стыль паспяховы. Ось зараз на Netflix'е выйшла Wednesday. Wednesday, як яна правильна? Wednesday, я напрыклад. Wednesday, так, напэўна. Wednesday. Wednesday, яна павінна праводзіцца. Неделя. А, якая серада. Серада, прабачте. Ось, Wednesday выйшла, і там Тім Бёртон. Тім Бёртон таксама чувак на стылі. І я вельмі шаную, калі людзі вось гэтага ну, не губляюць. Калі... Але ж Патрыяна вельмі цягнула. Ну, слухай, ты больш просто ў гэтым. Гэта не мой жанр, сапраўды. Але я люблю, калі людзі здольны адстойваць сваё. І калі вось яны неяк творча намацваюць свой стыль і яго не губляюць. Гэта... як этот мантра на жыццё, галоўнае стылю не губляць. І я глядзеў джентльмены па-украінску. А пасля праз тыдзень я прыехаў у Мінску, глядзеў іх па-руску. Настолькі мне спадабалася. І пераклад на украінскую быў лепей. Лепей, ці ён табе асабіста спадабаўся? Не, ён сапраўды быў лепей, праз тое, што ён быў не такі плоскі. Ну вось там было неяк глыбей гэта ўсё. І вось зараз, напрыклад, праз тое, што я вучу польскую, я гляджу офіс. Я просто паставіў сабе таску на польскай. Зразумець, чаму офіс культавае кіно, культавы серыял. Так, так. І першы сезон, ён такі вельмі такі спробны. Там 6 Прабач, ты на польскай глядзіш ці на ангельскай? Так, я зараз патлумачу. Шэсць серыяў, я гулам не разумеў, што за гаўно. Ну, што, ну, гэта нармалёвая рэакцыя на офіс. Все так на яго. Выніку я зразумеў абажаць. Я гляджу яго на польскай мове, агучка, з рускімі сабамі, пад якімі прабіваецца ангельская мова. Пад агучкай. Да, і ты разумееш, наколькі гэта ўсё па-рознаму. Так. Больш за тое, вось ты ўчора раіў паглядзець на заходнім фронце без пераменаў менавіта на нямецкім. Нямецкая гучыцца, каб эмоцыі ты адчуваць. Я глядзеў яго на украінскай. Я не разумею, чаму так адбылося. Напэўна, праз тое, што просто вось, ну, трэнд пайшоў украінскую мову, яны сталі даваць. Мне было цікава паглядзець, як яны там перакладуць. Я глядзеў яго на украінскай, і ты разумееш, што яны па-рознаму гэта робяць. Я не вельмі заўважаў. Ну, то бок, мяне безумоўна ўразіў агулам твор. І мне падаецца, што вайна павінна падавацца менавіта так, як у гэтым кіно. Паказаць, што гэта ну, проста уявіце сябе у сраным акопе, вакол бруд, мокра, вы галодны. Вы не выспаны. Вось так. Гэта брыдка і бессэнсоўна, гэта так, кіно да, паказвае. Вось так трэба разумець вайну, а не кончаны гэты парад перамогі з гэтых далей. Не, ну ёсць жа і другія стаўленні, напрыклад, 1917, напэўна, бачу. Гэта таксама пра першую сусветную, дзе два хлапцы, там аднім кадрам усё знята, ідуць праз фронт. І там таксама моцны фільм, сэтінг прыкладна такі жа, якасна ўсё, але там эмоцыя. Ты глядзіш на тое, што за мне адбываецца, і такі, о, як так магло адбыцца, гэта нешта неверагоднае. А на гэтае кіно, на заходнім фронце ўсё ціха, ты глядзіш і такі, у цябе не тое, каб эмоцыі такія сліза, ты просто брыд, як такое можа быць? А потым пасля кіна ты вываліваешся ў рэчаіснасць і такі фак. А праз 20 гадоў гэтыя ж людзі зрабілі яшчэ горш. І потым другі ўзровень, фак, а зараз тое ж самае адбываецца. Да, гэта жудасна. І, дарэчы, Эдельман тлумачыла гэта ўсё, што тое, што вайна, якая адбываецца зараз, яна горш, чым вайна, якая адбывалася першая сусветная і другая сусветная. Таму што мы ўжо назапасілі веды, што гэта кепска, што чалавечае жыццё каштуе вельмі шмат, што яно бескаштоўнае агулам, што гэта супер, ну, то бок гуманізм як прасунулся. І гэта важна. Але для мяне, чаму для мяне вельмі важна было паглядзець на заходнім фронце ўсё ціха. Ну, вось паказваюць, калі паказваюць гэты парад і паказваюць зброю, я ўжо гадоў 10, як я не згодны з гэтым. Мне падаецца, што дзень перамогі агулам трэба сэнс мяняць, што гэта павінен быць дзень міру. Окей, вы можаце пакарміць дзяцей гэтай палявой кухні. А чаму не дзень пакуты? Пакута окей, то бок, глядзі, асноўны сэнс перамогі, гэта ж, як мне падаецца, гэта тое, што мы дамагліся гэтага міру. За тое, што мы зараз жывем так, а не тое, што мы зараз гэтымі ракетамі, які мы паказваем на гэтым парадзе, можам нам
Я ще раз не ведаю, што паўтарыць мы можам, умоўна кажучы. То бок пакуты вельмі важна паказваць, і дзецям вельмі важна паказваць, педагагічна важна, мне падаецца, паказваць там на заходнім фронце ўсё ціха. Але там шмат крыві, ну там рэчаіснасць, там ўсё як ёсць. Так і жыце. Вось. І дзень, ну і свята гэты дзень перамогі, я бы таксама мяняў яго неяк. Ну то бок рабіць для дзяцей разумець, наколькі каштоўны свет. Вось некім, я не ведаю, там геміфікацыі паказваць, што вось гэта важна, што вось мы гэтага дамагліся, і гэта трэба падтрымліваць. А не мы можам гэта падтрымліваць як? Там гуманістычнымі сваімі думкамі, павага да людзей, эмпатыі, а не тое, што мы як гіванём гэтай ракетай, так вы ўсе ў нас будзеце трасціся, і гэтак далей, гэтак далей. І за якую хуткасць наша ракета там даляціць да вашых берагоў? Ну, гэта нейрапраграмаванне дзяцей на тое, каб яны ў будучыні былі пакорнымі. Ну, то бок, дзеці, якія былі выстроены ў літру Z, гэта жудасна. Окей, давай, твая лінія вядзе, а то я снова... Нармалёва, у мяне першае пытанне ўвогуле было, ці ты журналіст і блогер? Таму што мы сёння размаўляем пра цябе, а ты займаешся жыццём Маліна, і як, што б ты ні казаў, жыццё Маліна з боку выглядае як журналісткі беларускі велізарны праект. Я хацеў бы... Я вельмі хачу быць шоўменам. Шоўмен. Да, я хачу быць зоркай вельмі. Ну вось проста вось зорка. Ну, мне хочацца быць зоркай. Табе падабаецца гэта? Да, мне падабаецца ўвага. Магчыма, гэта мае там дзіцячыя комплексы, дзіцячыя спартыўныя комплексы, калі вось я маючы там рол-модэл Дэвіда Бекхэма, мне хацелася стаць там вялікім спартоўцам, але я разумеў, што ў мяне там таленту не хапае. Але дзякую Богу, метадам спроб і памылак стала зразумела, што там у мяне ёсць здольнасці да там пісьма, да размовы з людзьмі, да стварэння нейкіх, назавем іх там, журналісцкімі творамі. Я агулам зараз хацеў бы разумець сябе як чалавека, які з вялікай павагай ставіцца і да блогінга, які не з'яўляецца чыстай журналістыкай, і да чыстай журналістыкі, які выкарыстоўвае сродкі блогінга, як, напрыклад, не ведаю, шоу-ток, якое з'яўляецца прадукцыі вялікага там медыйнага холдынга, назавем гэта так, наша Ніва. Ну, то бок, першасна гэта традыцыйная, класічная, якасная журналістыка. Дарэчы, увогуле не глядзіцца, як наш ніўніскі праект, такі прям модны, маладзёжны, раю. Ну, агулам, ну, наша Ніва, гэта з вялікай павагай стаўлюся. Вось, і мне думаецца, што я ўсё ж такі чалавек недзе на мяжы блогінгу і журналістыкі. Ну, я... скажам так, шоумен, які прыйшоў журналістыкі, гэта будзе правільна? Да, якому... То бок, глядзі, тут такая сітуацыя. Беларуская журналістыка, я з вялікай павагай стаўлюся журналістыкі. Але мне ніколі не падабалася класічная праца ў рэдакцыі. Я працаваў у... Глядзі, у мяне перагорнутая піраміда развіцця ў журналістыкі была. Лагічна як? Чалавек, які выходзіць з журфака, трапляе ў, так бы мовіць, агульнапалітычную сацыяльную рэдакцыю, дзе ты можаш паспрабаваць усё. Медыцына, фінансы, бла-бла-бла. Ты атрымліваеш веды, шырокія веды пра ўсе галіны, і пасля выбіраеш тое, дзе ты можаш быць топам, дзе ты ідзі тую, дзе ты найлепей можаш... Цікава, гэта так у журналістаў адбываецца, ты выбіраеш дамен, галіну, а не на кірунак там тэксты, відео. Мне б хацелася, каб так было, што ты умоўна кажучы, можаш усё паспрабаваць. Ну, можна всех пасмотрець. Ну, гэта ідэальны выпадак. Да, гэта ідэальны выпадак, калі ты у любым выпадку. Ну, глядзі, як наколькі я памятаю, медыкі вучацца, у іх там ёсць 3 гады агульнай практыкі, так, і пасля ідзе спецыялізацыя. Мне б хацелася, каб журналістка так жа развівалася. Але я трапіў у 17 гадоў, я трапіў у газету «Всё ў футболе», тому што я займаўся футболам. І мне было гэта ўсё цікава, я выпісываў всякія журналы, World Soccer, 2x45, я ўсім гэтым цікавіўся. І я пісаць вучыўся вось на гэтых рэчах. І я адразу трапіў у рэдакцыю, у якой я ўсё сваё студэнцтва і працаваў. То бок, ты разумееш, я малады спецыяліст у вельмі нішавым напрамку. Я пішу пра беларускі футбол. Так. Які? І ў 26 гадоў, калі я разумею, што я з трыбуны сыходзіў, ну, то бок, мне трэба было нейкае развіццё, я прыхожу ў рэдакцыю агульнапалітычную. Я не разумею просто, як шукаць навіны. Я не разумею, што цікава народу. І мене здзіўляе, што дэгустацыя 5 відаў калбасы
яна звычайнаму беларусу значна цікавее, чым там 30-ты гол Александра Глеба за нацыянальную зборную. Я вываліваюсь у нейкі новы свет. Выйшаў за межы. Да, да, да. Я выйшаў, ну, то бок, я жыў, ну, то бок, я памятаю, што гэта адбілася на маю заробку. Вось гэты там дэфолты, эканамічны нейкі рэш, але нібыта яны міма мяне праходзілі. Усё ёсць футбол, якім я жыву, такое, ведаеш, вельмі камфортна. То бок гэта было сапраўды эміграцыя нейкая такая ўнутраная, якую я нават і не фармуляваў так. Я жыў у футболе, я жыў сваёй тусоўкай, я жыў сваёй субкультурай. І тут ты вываліваешся ў нешта больш складанае. Гэта быў вельмі цяжкі перыяд. Я тут не разумею некалькіх рэчаў. Давай. Давай па парадку. Першае, як ты увогуле прыйшоў да журналістыкі, улічваючы, што ты вельмі цікавіўся ну самім футболам, я так разумею, да універсітэту. Мне не хапала. Як на журфак папаў? Глядзі, мне не хапала таленту, каб гуляць у футбол. Так. Гэта аб'ектыўна. У мяне была дысцыпліна, я прыходзіў, але мне не хапала. Мае бацькі былі не ставіліся сур'ёзна да майго футбола і былі зацікаўлены ў тым, каб якасць маёй адукацыі была высокай. За што ім я вышэйшая. За што ім я цяпер вельмі і вельмі ўдзячны. Угу. То бок я памятаю, як я ў 9 класе прыходзіў перад трэніроўкай і дачытваў преступленне і наказанне Дастаеўскага. Як там пацаны рагаталі нада мною. Але маці мяне прывучыла чытаць. Я памятаю, што ўсё у мяне быў прарывны год, лета паміж 9-м і 10-м класам, калі там ты прасыпаешся, пачынаеш чытаць Мастэра і Маргарыту Булгакова, Харукі Муракамі я вельмі шмат чытаў, ну, нейкія такія рэчы. І ты разумееш, што ў цябе дыялог з самім сабой у галаве становіцца больш якасным. Літаратурная мова, вось ты яе пракачваеш. І ўсё ж такі, я быў вялікім фанатам і газеты «Всё футболе», і «Прэсбола», mm-hmm. і «Спортэкспрэса» расійскага, я ўсё гэта чытаў. Я разумеў, што калі я не магу рэалізавацца ў футболе, які я так люблю, як актар галоўны, то я падыду крыху з боку. Я буду там, напрыклад, журналістам. Мне вельмі падабалася тады, як працаваў Віктор Гусь. Ну, зноў ж такі, руская вся гэтая гісторыя. І мне было цікава гэта паспрабаваць. Але, атрымліваецца, гэта было асэнсованы выбар табою. Да, я хацеў, але я не быў фанатам журналістыкі, я быў фанатам футбола. Я проста mm-hmm. хацеў захаваць сябе ў футболе. І адразу тады другое пытанне. Улічваючы, што ты з'ехаў з Расіі, калі быў малы, да. У цябе там засталася. Мяне вывезлі. Я картоплю в Европу, да. Окей, вывезлі, але ў цябе там засталася бабуля, з якой ты неяк размаўляў, наколькі я разумею. Слухай, вельмі доўга не размаўлялі, пакуль. Ну, тады, на той час, гэта дробязь. І пытанне такое, а чаму ты ж бачыў, што ў Беларусі няма футболу? Чаму я не бачу. Не бачу. Я 9 гадоў пісаў пра тое, што пытанне ў том, чаму ты не з'ехаў у Расію, дзе гэта ўсё развіта. Слухай, я памятаю, што калі мы ўжо дамовіліся з анлайнерам, угу. 2000, не памятаю, 15 год, мяне трыбуна была часткай вялікай карпарацыі sports.ru, там была ўкраінская трыбуна. Мне патэлефанаваў Дзіма Навош і прапанаваў мне месца зама ўкраінскай трыбуны. Я памятаю, што там у пакеце таксама там была... А ў Украіне ёсць футбол. Да. Шахтар. Конечно, Динамо Киев. Динамо Киев. І Александр Миколаевич Хацкевич. І ён мне прапанаваў месца, гэта месца, і там яшчэ быў бонус. Там была арэндная кватэра двухузроўневая. Ну, то бок, там был такі прыемны бонус, 10 хвілін ад хрышчаціка, вось была яшчэ гэтая кватэра. Але, ну, мяне проста, ці то мяне так гадавалі, ці то, я разумею, што мне было страшна. Я сказаў, што я не магу, я ўжо дамовіўся з анлайнерам. І я ўдзячны анлайнеру за тое, што ў выніку я выйшаў за свае вельмі вузкай тэмы. То бок, я зараз гляжу на свет шырэй. Ну, то бок, калі ты пачынаеш, ну, то бок, мы пачыналі дзень, трэба ставіць курс. Ты глядзіш там, як таргуецца наша біржа. Ну, то бок, ты разумееш, у жыцці беларуса даляр, гэта вось вельмі важна. Гэта не толькі частка масавай культуры, але гэта сапраўды вельмі важна. Пасля просто, ну, я перасэнсаваў сваё стаўленне да спорта. Ну, бок, я разумею, што я пісаў, нельга казаць, што ў Беларусі няма футболу. Ён ёсць, ну, толькі ён свой асаблівы, да. Так. Ты разумееш, за чаго гэта залежыць, што ўзровень эканамічны стан краіны. Так, так. То бок ты ідзеш уже на больш высокі ўзровень і пачынаеш прыблізна ў гэтым нешта разумець, больш за тое. Ты глядзіш на працу сваіх калегаў. Гэта было вельмі важна. Анлайнер заўсёды, гэта вось той пойнт, які я хачу развіць пра анлайнер. Анлайнер заўсёды працаваў па прынцыпу Марвела. Мы збіраем у адным фільме супергерояў. Ты маеш на ўвазе калектыў унутрыні? Гэта Марвел, гэта супергерой, гэта супержурналісты, вельмі якасныя журналісты, якія сабраны ў адным месцы. Узровень канцэнтрацыі таленту
просто суперски. Але ж ты в онлайнере не про футбол рабіў? Да, рэчы. І добра, я хацеў развіцця. Ну, табе зразумела, з твого боку зразумела, а онлайнеру ты навошта? Ну, онлайнер зразумеў, што як я пішу, што гэта высокі скіл. То бок талент, яны ўзялі да, талент. Да, да, яны, так, яны падпісалі таленавітого чувака. Ну, за рызыкай таго, што незразумела, як ён там працуецца, але ўсё ж такі я лічу, што онлайнер, ну, праз мяне атрымаў там, ну, бок я пісаў пра што? Я пісаў пра лайфстайл. Я пісаў пра ЗОЖ. Таму што гэта было, ну, першым часам гэта было самае бліжэйшае да спорту просто. Але я зразумеў, што для краіны, для звычайнага чалавека, безумоўна, важней развіваць ЗОЖ. Каб у яго быў дасяжны, да яго былі там пляцоўкі, каб абанементы ў трэнажорныя залы былі не супер дарагі, каб гэта не было элітарна. Карцей, падтрымліваць стан здароўя, гэта вельмі важна. Прыемна, безумоўна, калі Дар'я Домрачова прыносіць нам тры медалі, але калі 3000 чалавек праз Дар'ю Домрачову пайдуць займацца спортам, стануць здаравее фізічна і ментальна, і псіхалагічна, гэта будзе лепей. З усёй павагай да Дар'і Домрачовай, хаця павагі ўжо становіцца з кожным годам усё менш і менш. Дык вось, яны ўзялі мяне. Я ўсё ж такі, я добра пісаў, я чалавек, які, у якога заўсёды быў некі літаратурны падмурак, то бок я чытаў, я чытаю, гэта вельмі важна. І я быў заўсёды зацікаўлены ў мове, сваёй там падачы і гэтак далей, гэтак далей. Я пісаў пра ЗОЖ, пасля у мяне, ну вось, калі я ўжо сканчываў, то бок у мяне было турызм, і у мяне быў секс. То бок, моя ідэальная мадэль у журналістыкі, то, што мне хацелася пабудаваць, гэта такі не ведаю. Ну, плейбой беларускі, умоўна кажучы. То бок пісаць пра лайфстайл. А гэта, канечне, тэма для людзей, у якіх піраміда Маслоў там закрыта больш-менш. Ну, вось мне гэта падабалася. У гэтым я больш-менш развіваўся. Але, у чым праблема? Калі мы кажам пра вось мяжу журналістыкі і мяжу блогінга. У блогінгу больш развіты персанальны бренд. Онлайнер – гэта вельмі крутая кампанія, у якой за імідж адказвае рэдакцыя. То бок гэта мы памятаем, што онлайнер – гэта перш за ўсё, гэта айцішка. Гэта кампанія, у якой дафіга яны займаюцца… А, кропкі лежання бізнесу. Так, так. У якой ёсць каталог, гэта драйвер асноўны, які дае грошы, і прасоўваннем у масы, якім займаецца такая надбудова, вельмі рызыковая ў Беларусі, рэдакцыя. Гэта вельмі незвычайны бізнес. Але асноўны бренд онлайнер.бай. То бок існава так, так, прасцей. Ён быў заўсёды важней за твой персанальны. То бок мадэль працы з блогерамі яна не адтуль. Да. Там і у нас і я лічу, што да мяне заўсёды з павагай ставіліся кіраўнікі. У меня, я вельмі удзячны кіраўнікам за тое, што ў іх заўсёды у іх не было адлегласці ад супрацоўнікаў. На маім першым карпаратыве саўласніца брэнда мне 30 хвілін расказвала пра філасофію, пра гэта, і гэта было ўсё, ну, я быў так здзіўлены, што я у мяне яшчэ быў іспыт. Было невядома, ці мяне там захаваць. Яна... Тебе ўжо такое стаўленне. Да, яна мне кажа, о, я чытала вашы тэксты на куку, вы пісалі там пра сваю бараду, што я Ілона завуць. У мяне была барада даўжэй за тваю. І я пісаў тэкст пра... Ну, то бок, гэта была такая іронія, сарказм на вось на гэта хіпстерства наше. Вось гэта. Простое, што ты абслугоўваеш у выніку свой там знешні выгляд. Яна гэта чытала, я быў даволі яскравы, яна мяне адзначыла, ну, то бок, гэта было прыемна. І галоўны рэдактар і людзі з рэдакцыі заўсёды там адзначалі мой скіл, але казалі, што чувак, ну гэта такое супрацоўніцтва, дзе трэба паважаць агульны брэнд. А мне хацелася б выводзіць, канешне, сябе. І то бок стыль мой быў ўсё ж такі больш такі, больш брудны, больш радыкальны, больш яскравы, чым стыль онлайнера. І онлайнер заўсёды вельмі клапаціўся пра тое, каб ты там, ну, не вельмі... Не выбіваўся. Да, не выбіваўся вось з гэтай агульнай гісторыі. Такая стандартная карпаратыўная сітуацыя. Вось. І пасля таго, як я стаў ўжо, я зразумеў, што на онлайнеры праект, ну, мой персанальны, ён наўрад ці будзе здзейснены. Калі я стаў там паралельна рабіць нешта сваё, ну, там ўжо пашоў варушняк. Варушняк у якім сэнсе? Ну, зразумела, што... Гэта не спадабалася, хутчэй за ўсё. Хутчэй, то бок, да мне было вельмі лаяльнае стаўленне. Я вельмі ўдзячны за гэта. Але я разумею, што гэта было не тая сітуацыя, якую хацеў мой працадаўца. Ну, з гэтага боку і зразумела, чаму там табе і другім
творцам не давалі развіваць свой бренд, таму што гэта пэўная рызыка, калі б там з табой асацыявалі частку онлайнеры з твоім уходам, гэта было б балюча. То бы гэта натуральна, я так разумею, гэтай сферы, калі ёсць жы... рэдакцыя палітыкі і ўсё. Палітыка рэдакцыі. Да, не, просто выходзім. Глядзі, я лічу, што ўсё ж такі. А калі б мы жылі ў нармальнай сітуацыі, угу. Мой персанальны поспех быў бы на карысць онлайнеру. Калі б іх асацыявалі са мной, мяне з імі, і мы бы маглі даваць бонусы адзін аднаму. Гэта прыкладна як з Дмітрам Лукашуком і Еўрарадыё. Можа так, але я не ведаю, ці Дмітра там зацікаўлены ў сваім асабістым брэндзе. Ну, ён можа быць не зацікаўлены, але ён з'яўляецца. Магчыма так. Ну, вось была такая сітуацыя. Не самая простая для онлайнера. І, ну, я шчыра, то бок я не самы смелы чалавек, но мне было страшна. Ну, нічога, пра онлайнер мы не будзем казаць, бо там як з Домрачавай. Ну, там, слухай, там адзін я скажу, што мне падаецца, што гэта паказчык псіхічнага здароўя, калі ты нічога дрэннага пра сваіх колішніх партнераў, працадаўцаў не кажаш. Я ўдзячны. Гэта быў добры час, угу. Я вельмі змяніўся на онлайнеры, я псіхалагічна сябе прапрацаваў, і гэта было круто. Што адбываецца зараз, адзін я скажу, Беларусь з онлайнерам лепей, чым Беларусь без онлайнера. Ну так, і з двух зол меншае. Напэўна так. Давай павернемся. Зразумела, як з'явілася жыццё Маліна, мы да гэтага падвілі, але я да таго, як пагаварыць пра жыццё Маліна, хачу яшчэ звярнуцца да журфаку, да твайго навучання там. Ты адтуль вылетаў, наколькі я ведаю. Ці гэта што было? Ці гэта ты браў нейкі перапынак у навучанні? У мяне быў акадэмічны адпачынак. Акадэмічны, окей. Як яно табе там было? Таму што, ну, ведаеш, у які-то момант я сам думаў стаць журналістам, ўжо пасля фізфаку, калі ў мне канал з'явіўся, я такі думаю, ну, мне нечага не хапае, трэба там некія тэксты абрастаць усімі гэтымі кантактамі. І некі момант я нават запісаўся, я нават прайшоў з умовай з дэканам. Журфаку, і тут респект треба аддаць. Яна размаўляла са мной на беларускай мове першы раз у жыцці. Гэта было выдатна. Гэта Вольга Самусевіч, дзякуючы якой я не вылецеў з журфаку. Таму што я калі прыходзіў да яе, яна кажа, о, глядзіце, прыйшоў Мілказёраў. Гэта што азначае? Гэта азначае, што хутка сесія, напэўна. Што ў вас Мілказёраў? А я навучыўся, ну, то бок я мог курсы выкладаць, як напісаць заяву на перанос... Прашу дазволіць мне здачу экзамена па такой-то дысцыпліны з наяўнасцю акадэмічнай задоўжанасці. Доўг, запазыкі, запазыкі, так, запазыкі. Ну, то бок, у мяне там было тры хваста, я прашу дапусціць мяне да экзамена. Красіва, умеў рабіць красіва. Я гэта пісаў. І ці тое ведаш, я прыходзіў да яе, яна кажа, о, Мілказёр, а вы яшчэ ў нас вучыцеся? А такі, як вы ў нас ўжо ля факультэта снег мятусь пасля арміі, а вы яшчэ вучыцеся? Матка боска. Ну, карацей, да, трэба значыць за беларускую мову, але я не ведаю, яна... Ці то яна сышла, ці то не, но, карацей, самая жэрсць наконт студэнтаў, на жаль, трапіла на яе. Таму вось мая ўдзячнасць студэнцкая за тое, што я давучыўся. Ты маеш на ўвазі та жэрсць, которая была пасля 20-го са студэнтамі журфаку. Да. Дубовік сышоў, яна стала галоўнай, на жаль, трапіла на яе. Ты хочаш спытаць, наколькі карысны журфак? Я хачу спытаць, наколькі карысны, бо я ў нейкі момант зразумеў, што яно мне не патрэбна, таму што я тут... Кавалак лайна. Нават журналістыка і ўвогуле існаванне журфаку ў тых умовах, якіх Беларусь знаходзіцца па апошнія гады. Безумоўна. Глядзі, тут такая сітуацыя. Я пакуль вучыўся на журфаку, я думаў пра тое, што мы занадта доўга вучымся. 5 гадоў, так? Ну да, 5 гадоў мы вучымся, пасля гэта стала 4. Тут праблема зусім. Я на першым курсе, я памятаю, як у нас быў некі дзень адчыненых дзвярэй, адкрытых дзвярэй, і прыйшлі Сергей Шурко з прэсбола, прыйшоў Гіжэнік Кічко, які ў Белгазеце працаваў. Белгазета была вельмі моднай тады. Я нават не памятаю, да, што гэта было вельмі крутое медыя, проста яны ў пэўны час, у іх была вілка развіваць сайт. Ці глянец. І яны пашлі ў глянец. У Беларусі быў вельмі модны глянец, а трэба было развіваць сайт. І вось яны прыйшлі, і я разумею, якая іншая якасць мне даецца ў якасці навучання. То бок мы ім задаем пытанне, першакурснікі. Я разумею, што ну, гэта значна карысней, чым вось я там хажу. І у нас была такая Дасаева, яна вела рускую мову. У мяне не вела, я не трапіў на яе, але гэта была жэрсць. Ну, вось людзі, якія прайшлі да Саева, яны там нічога... Цікава, на журфакі ёсць руская мова. Да, на журфаку ёсць руская просто мова. Не задумуляўся. І яна на другой лекцыі, вось першая была лекцыя Дубовіка дэкана, ну, стандартна, дзеці, там, вучыцеся, будьце, паводзіцеся добра. А другая была яна сказала другой фразы, вас тут не навучаць пісаць.
Не навучаць? Не, не навучаць пісаць. І гэта была суперская шчырасць. І гэта было вельмі правільна. І на журфаку ёсць месяц практыкі. Кожны год пачынаецца месяц практыкі ў верасні. На некім курсе ён два. Вось гэта было вельмі важна. Вось калі ты хадзіў на практыку. Я працаваў усе 5 гадоў. Я забіваў на вучобу праз тое, што я хадзіў, пісаў, і гэта мне было вельмі карысна. Журфак быў карысны людзьмі, з якімі я размаўляў, то бок у мяне быў супер таленавіты курс. У мяне у маёй групе вучылася зараз Наста Занько, эканамічны блок, Наста можа пісаць пра ўсё, супер таленавіты чалавек, працавалі разам на анлайнеры. Саша Чарнуха, чалавек, які вельмі круты па культуры, зараз ён, ну ён вучыўся на год старэйшы, але та сама наша катка, мы працавалі з ім в анлайнеры, ён напісаў раман «Свінні». Вельмі я цешуся, што... Это яго твор, так? Яго твор, ён напісаў «Свінні», то бок Саша супер талент. У маёй групе вучыўся Ягор Марціновіч, на жаль, сядзіць, галоўны рэдактар нашай Ніве. Яго жонка, адна з лепшых судовых журналістаў краіны таксама. Каця Сінюк, чалавек, якая зрабіла імена праект. І дапамагла вялікай колькасці людзей. Ну і, на жаль, на патоку са мною вучыўся Ігар Тур. Карацей, у мяне была супер таленавітая генерацыя, сапраўды. Гэта было вельмі, вельмі крута. То бок, людзі раз. Другі момант, гэта літаратура, якую табе даюць. Ну, то бок там, ну, то бок сапраўды можна пачытаць нешта. Нейкая база ты маеш. Да, нейкая база. Ну, павінен быць чалавек начытаны. Ты разумееш, калі вось... А гэта літаратура... Не спецыяльная. Не спецыяльная. Літаратура, каб у тебя просто быў твой флоу нейкі адэкватны. Але, ты ведаеш, я нават, калі мы першую практыку прайшлі, я памятаю, якое ў мне было расчараванне. Я прынёс, ну, мне хацелася нейкая адзнакі. Мне хацелася там... ты работай дурачок, мы дадзім ці значок. Вось мне хацелася гэтага значыка, да? Ну, я прынёс 40 матэрыялы. Я паступаў на журфак, у мяне было 43 матэрыялы. Ну, гэта вельмі дзіўна, дарэчы, тому, ты павінен паступіць на журфак, ўжо пішучы нешта. Так а нахера вы, калі я ўжо сам... Гэта патрабаванне? Да. Калі я дзіцёнак, калі я падлетак, пераступіў праз сябе, перамог сябе, сваю вось гэты страх, прыйшоў у рэдакцыю, і нават напісаў ужо нешта. Нахера вы? Дык вось. А на практыкі, ну, слухай, я ўжо працаваў, я прынёс 30 матэрыялаў з практыкі. Мне не далі ні хера. Ну, сістэматызацыя з твоіх ведаў, напрыклад. Там такога не было? Пра што? І так я ж не ведаю, я ў цябе не было. Так я нічога не памятаю. Слухай, я быў кепскі студэнтам. Я 6 разоў лезве не... Мене не выгналі, не вылецеў адтуль. Але я лічу, што журфак... глядзі, вось, я скончу пра практыку. Пра практыку. Я пахожу на гэту практыку, і са мной побач стаяла дзяўчынка. Я памятаю, што яна в Віцебску трапіла на радыёстанцыю ў сезон адпачынкаў. На практыку? Да. Яна ў выніку за гэтую практыку паспрабавала ўсё. Эфір, рэдактура, да што заўгодна там, кагось застрахаваць, падпісваць нейкія дакументы. Ну, гэта практыка, гэта жыццё. Чалавек за месяц пераўтвараецца. У выніку я памятаю, як гэты грамату далі нейкаму чуваку, таму што ён працаваў у савецкай Беларусі. Грамата, бляха. Да, ён, да, слухай, і просто па статусу. Ён працаваў у савецкай Беларусі, напісаў нейкі тэкст пра нейкую карову, ну, карацей, ну, зразумелы беларускі аграрны стыль дзяржаўны. Ну, вось такое. То бок, я бы вводзіў сапраўды... Гэта прасоўвалась... Зверху, безумоўна. Жэсць. Я бы прасоўваў рэйтынгавую сістэму практыкі. Калі ты просто разумееш, якія скілы, што сапраўды у цябе атрымліваецца гатовы журналіст за гэты месяц, ён як журналіст стаў там на 15% лепей, а не тое, што ён напісаў адзін тэкст у савецкай Беларусі, а астатні час ён насіў ім каву. Слухай, ну я зараз разумею, што журфак жа ён існуе за кошт государства, дзяржавы, за кошт дзяржаўных грошай, і там ёсць запыт на дзяржаўных журналістаў кожны год. Ну як на фізфак у нас працавала. Так. Строіцца атамка, будуецца, нам трэба там два курса атамшчыкаў-ядзерщыкаў. Робяцца патокі атамкі-ядзеркі. Напэўна, так і на журфакі было, таму адтуль вось усё гэта шло, што савецкая Беларусь, гэта лепш, чым пайсці там нармалёвы матэрыял нейкі. Гэта правакацыя драм чалавечых, таму што у нас былі добрыя часы. Тады гэта, ну, то бок, і маеш на увазі у вас, журфаку, і ў краіне былі добрыя часы. Было шмат грошаў, і журфак запрашаў іншаземных спікераў. І у нас быў такі фестываль. Я памятаю, як прыехаў чувак, англічанін, які працаваў у рускай службе BBC. І яго запыталі, які запыт у Great Britain,
Украіне, ну, то бок, ты разумеешь, то бок, у нас крепостное право на нашей территории скончилось, а у них там газеты уже існавали сотнями годов. Який запит у вашей країні на журналистов каждый год? Он каже, 50 человек. Журфаку у той, у журфаку у той год выпускалось каждый раз там значно больше. Ну, то бок, нахера гэтые люди? И оно цалком не зразумело. Николай, гляди, первый момент, который мне хотелось бы, это рейтинговая система практики, как саправды было зразумело, что яны, блин, робили, а не то, что яны сырыми, это и люди приходили после на размеркование на практику. Другой момент, безумовно, зрабить высшую эдукацию больше элитарной. Я памятаю, что на журфак приходили девчонки, у которых не отрымливалось с математикой и с русской мовой. А посередине что? Журфак. Так? Ну так, такое траплялось. Третий момент, який бы мне вельми хотелось, мне подобается система драфта. То бок, ты за кошт интенсивной практики, ну, то бок, яны амаль что готовы, яны копытом бьют, яны працаваць хочуць. Каб люди, медиа, ну, их это группа элитных журналистов, амаль что готовых молодых элитных специалистов, проспектов, так бы мовить, по-баскетбольному. И все их хочуць у сферы и система драфта. Что приходить наймальники потенциальные, да хер з ним, там Советская Беларусь, Пресбол, Белгазета, и яны змагаются за гэтых людей. Ну, то бок, есть пэўная система, что вы самы таленавіты, пойдзе к нам. Гэты... Ну, то бок, каб сапраўды было некое змаганне и хатенне, каб люди разумели свою ну, каштоўнасць, что яны сапраўды для чого... не для того, каб пакутваць уехаць у Житковичы на два гады абавязковае размеркаванне адбываць, а для того, каб яны сапраўды хотели працаваць и рабіць сферу лепей. Ну, это мое меркование про журфак. Але я разумею, что там было шмат моих крыўд нейких дитячих. Ну, тут треба пазначыць, что у мяне было намаганне там паклікаць самага выбітнага журналіста. Звычайны хлопец, які навучаўся у журфаку, якога атрымалася. Не болей. Ну, карці, я не фанат. Гэта не ролевая модель, якую я вам показываю. Я не фанат. Я не фанат системы адукацыі, якая ёсць у Беларусі. Я з павагай ставлюся до людзей. Але вось я таксама яшчэ скончу. Я памятаю, что мяне, моя мать так рагатала, и она мне, я жил еще с батьками, я снедаю, нечто опорнулся, она говорит, а куда ты? Я говорю, ну журфак лекцию читать. Моя мать ляснулась с кресла просто, она так рагатала, я говорю, тебе же выгонять хотели. Короче, ну просто, когда люди, которые учились со мной, стали там выкладать, а вельми просто было начать выкладать на журфаку 24 года, и они стали звать практиков. Яны просто показывали людям приклады, что вот эти люди працуют, как они працуют, и практически... Ну, молодая кровь пришла и пришла нечто робить. Да. Але, ты разумеешь, я, ну, например, мой диплом, я не помню, там есть керовник диплома, и человек, небыто, який в оппозиции с тобой, да, який там тебе критикует за гэты диплом. Вот керовник, и вот другий человек. И вот другий человек, який под сумнев повинен был ставить то, что я написал, он лечился специалистом по спортивным медиам. Насколько я памятаю, он был фотографом у советской Беларуси, не советской Беларуси, спортивной панораме, не самым якостным спортивным медиа, и працавал там не больше за год. Тобок, я на момент написания своего диплома... Тебе досвіда было больше, чем его. Радио. Тобок, я кто кого повинен был означать, оценивать. Разумеешь? Вось, тому такая история. Ну, это не престижно, на жаль. И в этом проблема... Ну, то бок, айтишка, например, добрый приклад, да? Сфера, якая зацікаўлена у тым, каб люди становились больше скилловыми. И увесь час ты прокачиваешь самого себе, и ты зацікаўлен тем, каб студенты у тебя так само были готовы. На журфаку такого вот, ну... Не... Ну, ведаешь, за айтишкой у нас так само там шмат за адукацией пытанняў тому. Ну, карасей, ну, але мне падаецца, знову ж таки, не як специалист, мне падаецца, што з'яўленне менавіта айцішкі зрабіла модным навучанне. Такое, як і... У пэўным сэнсе. Да, так. І разуменне якасці гэтага навучання. Ні галачка, ні алачка, ні диплом, каб бацькі парадаваліся. Які ты диплом пасля кладзеш пад кветкі, да? І не карыстаешся. Я памятаю, дарэчы, я памятаю гэты дзень. Макс Беразінскі, уласнік трыбуны, а я такі прыхожы, прыйшоў з журфака, на завочкі адвучыўся, я ў гарнітуры, прыхожу ў рэдакцыю, на дружнай у нас была рэдакцыя, дыплом, я кажу, Макс, глядзі, мой дыплом, трэба цябе? Ну, то бок там, ну, багатыр, кажу, нахіра ў мне? Я думаю, ну, вось... Вось, і все, іди пиши. Ну, я пашу працаваць. Ну, вось такая гістарка. Вернемся крыху назад. Людзі, літаратура, все. Людзі, літаратура,
Систематизація, про яку, слухай, я казав? Гляді, ну, то бок, систематизація... Ведав, маю на увазі. Систематизація, ведав, вона буде, коли будуть лепі викладчики, безумовно, угу. Профільні. Коли, ну, то бок, я удельничав, знову ж таки, хлопці з трибуни запускали школу відеоблогера. І я читав там дві лекції. Одна – це мотивація нова, що ми створюємо. Це ось, яка зараз іде. Да. Одна – це мотивація, для чого ми це робимо. Ну, тобто, це приблизно те, що ми з тобою обмірковували до початку нашого подкасту. Друге – це інструментарій, який я використовую, рихтуючись до інтерв'ю. І ось це мені подається важно. Коли б на журфаку, ну, тобок, не пакутую на мігаломанію, можливо, як у викладчика у мене є певні хіби, але ось те, що я на запасі, працюючи у сфері з 17 років, тобок 17 років, мені зараз 34, те, що я на запасі за 17 років, я це оформив у приблизно 12 хвилин. Це практичний хрону. Досвід. Да, це практичний досвід. Ось. І про це було б вельми добре. Про систематизацію я не можу казати зараз. Я не веду, мабуть, на журфаку нешто змінилося. Що на конт професійних контактів не сярод студентів, а там неких вищих колах? Mm-mm. Ну, тобок, гляді, я вельми тешуся, що у мене було талановите осяроддзе, і гэты люди зараз растуть. Mm-hmm. І вони мені там допомагають. Мені треба було, у мене там підпрацовка для Білоруського дослідницького центру, у мене була тема культури. Я ведаю, що я ведаю Сашу Чернуху. Чалавека, які може на ізі розмовляти про культуру, про її будучиню, фактурно, цікаво і, ну, звідси, таким вайбом експертності. Ось, я тішуся, що ось є такий чоловік, я тішуся, що у мене є люди, які можуть мене проконсультувати по неяким темам, яких я не розумію. Це так само вельми важно. Тобто, люди, це справді важно. Не тільки про те, що студентське сябровство звичайне, воно таке саме довге так, і саме якісне, а й про те, що професійно ти так само ростеш, і ну, люди вокруг тебе ростуть. Давай крыху практики, не практики, а крыху теории от Микиты. Давай. Такой субъективный. Не поступайте на журфак. Не-не, про журфак, все, про журфак хопить. Якая журналістика ввогуле буває? Так ось для чоловіка, який ввогуле ніколи не ведав про журналістику нічого, окремя ось, що є Дудь, є Микита і все. Ну, гляді, журналістика, якою ми займалися на онлайнері і з якою мені було не гармонічно. Гэта по-русскому новостная журналістика. Угу. Гэта такі, як було в нашому випадку, великі open space. Гэта похоже на улле. Гэта людзі, якія б'юць капытам і гатовы рэагаваць. Што яны робяць? Яны, глядзім, ну, то бок, як гэта было ў нашым выпадку? Як гэта выпадку шмат якіх сайтаў? У цябе павінен быць пэўны тэмп у ленце навін. Угу. Ну, то бок, яна не павінна прасідаць. Тому што весь час нешта адбываецца, і вы павінны, ну, то бок, чалавек час ад часу, заходзячы раз там на гадзіну, павінен атрымліваць свае там ці то адну, ці то чатыры навіны, хто як піша. Гэтыя людзі працуюць, яны ствараюць контент. Яны пішуць гэтыя навіны. У трыбуне у нас былі адмысловыя людзі, якія там навастнікі мы іх называлі. Яны пісалі вельмі маленечкія навіны, але вельмі іх шмат было. У онлайнер мы пісалі такія сярэднія жанры, то бок пашыраныя больш навіны. То бок там здарылася нейкая падзея там, я не ведаю, ну, забойство, наприклад, да, якое там по лінії ГУВД. Ти телефонуєш і ти шукаєш ніякі подрабязності. Тоді гэта лічыцца, що гэта не репост, що гэта твоя навіна, калі ты знайшов ніякі там свої речі. Пасля бывають ЧП, які здараюцца ў жыцці. Гэта азначае, што там, напрыклад, як автоанлайнер стаў значным у краіне. Пацаны выезжалі амаль на кожнае ДТЗ у Мінску. Ось такі ось речі. Тобто ти готовий носитися по городі і реагувати на це все. Ну, наприклад, тут є проєкт «Ми вернемся», Руслан Кулєвіш. Так, у його бренд самий бистрий журналіст Гродно. Ось нечто таке у його було. Тобто цей чувак на ровери просто їздив по городі. Глядзів, ну такий ось городський шаленец, але так само бренд цього городу. І був некий приклад, він одночі вийшов з редакції, мені розповідали таку байку, мені її розповіли, я можливо, так само ідеалізую. І він йде, і бачить, що мимо його проходить некий вельми молодий чоловік, але у такої ось советської пухнатой шапці. Ну, ось розумієш, така ось характерна. І він здивився, ну, це просто такі, ну, не підходить просто. Не сутикнення. Да, не сутикнення, епоха у ніякої. Хлопець сама, що подлеток. І ось гэтая шапка, пыжикова, цінікая, ну, короче, не пам'ятаю. Я не віддохнув, кажу, чел, що відбувається? Він каже, гляди, мой дед був комуністом, носив гэтую шапку.
Батько мой был коммунистом, носил эту шапку. И я протягиваю традицию. Я так сам. Ну, короче, это опынулось вот такая. Ну, то бок, это был символ семейной традиции. Я написал про этот текст, и на узровне региональном это была, ну, такая вельми выбитная новина, там 30-40 тысяч проглядов. Это для региональных медиа вельми важно. Короче, новостники, новинные журналисты, это люди, которые такие, видишь, на адреналине, весь час готовы реагировать, весь час готовы там телефоновать. А працевать в Беларуси вельми тяжко. Информацию там державные органы дают. Ну, это, для меня это было принижально просто. Принижально? Народ? Ну, для меня принижально было, что я... Потому звоню что ты для их. Я звоню, слушай, у меня была пресс-секретарка фрунзенского РУВД. Ну, у меня было со всеми нормалево, а это, ну, она кепско прасовала, и она, у нее были некие проблемы с, ну, я сейчас тебе скажу, ПТУшница, за всей повагой, да, профессиональной техничной эдукации, але мается на увазе, что вот, ну, таким, ну, маргинез. И ты телефонуешь, а она тебе рогоча. И она говорит, а на во что вам? Я говорю, вы бачайте, когда я вам телефоную, то мне, ну, напевно, треба. Вы можете мне дать информацию, ці не? И когда у тебя там у іншим РУВД тебе телефонуют, тебе дают контакты этих милициантов, и, ну, ты фактуру робишь. Я сам зацікавлен тем, как якосно робить свою працу. А с такими вот сутыкасами мне было неприемно. Вот. Тому, ну, плюс, треба означать, что у людей, которые дотычены чиновенства белорусского, есть же комплексы на конт улады. И они маленькие люди, и тут им дают некую ладу. И они ее гиперболизуют просто. И они керуют тобой. Журналисты там некие, журналистики, залежат от тебя. Мне было это вельми, конечно, тяжко. Вот. И я человек больше марудный. Я люблю больше медленные жанры. Вот. С того, что... Ну, вот это новинная журналистика такая стандартная. Были еще великие тексты, которые мы писали. А тексты и новины это не одно и то же? Это разные речи, ну, то бок, навод по объему, умовно кажучи, там... То есть и там ты пишешь тексты, у вынику? Не-не-не, ну, технично так, але просто новина, никто не зацікавлен у тим, как твоя новина была выписана у стиле, я не ведаю, кого там. Тут. Ну, в неким выбитным пригожим стиле. Да, Довлатовым не треба быть. Каб тут хуткость. Ставить... Да, тут головная хуткость, фактура. Ну, то бок, ты хутка отбылся некий трындец. Ты адреагаваў, хусенька гэта паставіў, нават страку паставіў. Пасля гэтага ты тэлефануеш, бярэш фактуру, тебе дасылаюць людзі, там, сведкі, тебе дасылаюць фоткі, і ты кампануеш, і вось, анлайнер напісаў гэта першым. Ну, то бок, поспех анлайнера, калі было нейкае наваднення, не ведаю, як гэта будзе па-беларуску, у Мінску быў, ну, сапраўды адбываўся масакр, гэта, як кажуць палякі, было заліта паўгорода. І праз тое, што анлайнер быў вельмі моцны форум, пацаны з автоанлайнера попросили, каб дасылалі, і яны стварылі, тады была опцыя Waterfall, был такі сервіс, ён даваў магчымасць, ну, такім, у цябе сапраўды гэтым вадападам ствараліся гэтыя навіны. Яны стварылі гэты Waterfall з афігеннай колькасцю фоткаў, і была фотка з камандара пункта МЧС, калі ў іх все экраны, гэта быў анлайнер. Яны просто чытали анлайнер і рэагавалі на навіны, якія прыходзілі да нас. Ну, вось гэта навінная журналістыка. Гэта калі ў тэорыі. А тое, што мне больш падабалася, напрыклад, аналітычная журналістыка і калумністыка, яна не абавязкова можа быць там, не ведаю, тэксты, які піша Арсём Шрайбман. Вось гэта вось аналітыка. Ну, то бок аналітыка, там трэба разбірацца, да. У дамене вельмі моцна. Ты павінен мець экспертнасць. З гэтым, канешне, больш цяжка, то бок для гэтага павінны быць профільныя журналісты. І у нас быў... Ну, тобак, Артём змог бы стаць такім добрым палітычным... Та ён і ёсць, добры палітычны... Ну, але ж ён не журналіст, ён журналіст. Не, ён не журналіст, ён выкарыстоўвае журналісткія тулсы, журналісткія інструменты для таго, каб паказваць свой скіл. Зразумела. А ёсць людзі, я не ведаю, ну, вось зараз з таленавітых праспектаў ёсць, напрыклад, там Таня Шуркевіч, вельмі маладая моя калега, таксама яна з'ехала з Беларусі, якая вось пакуль што, я так разумею, што на пойдзе хутчэй за ўсё ў экспертызу, але вось яна зараз журналіст там, напрыклад, ад палітыкі. Ты кажаш, праспекты гэта... Праспекты гэта, ну, гэта... Калумністы гэта адно і тое. Не, праспекты гэта вельмі таленавітыя маладыя спецыялісты, якія змогуць стаць зоркамі ў будучыні. Вось. Я магу быць калумністам па лайфстайлу. Ну, то бок, і я, напрыклад, спрабаваў гэта рабіць у на Тутбае. Мы супрацоўнічалі ў мінулым годзе, я пісаў там, то бок, па рэчы, не абавязкова, што гэта павінна быць экспертыза. Гэта можа быць там нешта пра тэму, якую цябе хвалюю, якую ты можаш цікава падаць для грамадства. Ну, то бок, для мяне было важна там апрысуць, які далі Сашу Івуліну. То бок, гэта была мая эмоцыя на конт вось гэтага. Рэчы, ну, то бок, мы абмяркоўвалі ў мінулым годзе, было вельмі актуальна ці святкаваць Новы год ці не. Вось такія вось рэчы, нібыта лёгкія. Але ты можаш сабе дазволіць проста сваё меркаванне
патлумачыць. Ось, то бок, гэта хутчэй калонкі могуць быць пра ўсё, экспертыза, сапраўды трэба мець пэўны досвед. Ну, то бок, Валер Карбалевіч гэта экспертыза, сапраўды. Ну, то бок, я не магу сказаць, што ён журналіст, але ён выкарыстоўвае, ну, то бок, ён лічыцца, ён працуе на радыё Свабоды. Ну, то бок, ён нібыта ў гэтым штаце, ён стварае журналісцкі прадукт, маючы экспертызу. Сергей Чалы стварае два журналісцкіх прадукта. Гэта новасці з Чалы, ну, гэта больш забаўляльны контент. Што мне падабаецца, ну, з чым з'яўляецца, напрыклад, жыццё Маліна, гэта больш забаўляльны контент. І другі контент, які ён робіць, гэта што? Гэта новасці з Чалам. Ой, не новасці з Чалам, гэта эканоміка на пальцах. Ну, та, была, она цяпер эканоміка з Чалами так, называецца. Так. Ось гэта тое, што ён рэалізоўвае там сваю экспертнасць. Мая журналістыка, якая падабаецца мне, гэта журналістыка забаўляльная. Ну, то бок, у цябе ёсць час, ты на спакойным садзішся і пачынаеш глядзець, напрыклад, інтэрв'ю. То бок ты дагэтуль працуеш яшчэ як журналіст, не толькі як шоумен на жыццё Маліна. Я выкарыстоўваю сродкі як гэта дабычы інфармацыі журналісткі, безумоўна. Ну, інтэрв'ю это журналісцкі жанр. Так ці інакш. Вось. Але як паказвае практыка, твайго, напрыклад, паспяховага праекта не абавязкова быць адукаваным журналістам для того, каб рабіць інтэрв'ю. Цябе будзе дастаткова матывацыі, зацікаўленасці ў суразмоўцы і нейкай там падрыхтоўкі. Плюс soft skills, безумоўна, што з табой прыемна знаходзіцца ў адным памяшканні. То бок, ну, праз гэта, умоўна кажучы, мы маглі б назваць падкасты, якія вельмі папулярныя ў комікаў, і вельмі быў круты праект Слава Камісарынка, «Время от времени» падкаст. «Время от времени», так. Гэтым займаецца той же самы, я не ведаю, Таніла Паперечны. Но гэта ж не журналісты, гэта людзі проста, якія добра размаўляюць. Ну, падкаст увогулі маюць... складана назваць чымсьці такім, таму што там проста размова. Гэта я цябе зараз слухаю, таму што мы там не шмат знаёмы. Калі б мы былі сільна знаёмы, мы б зараз проста... Але з іншага боку, вось мы кажам, у Беларусі няма падкастаў. Колькі працуе Еўрарадыё? Ну, шмат. Шмат, ну што, шмат, не падкасты, падкаст. По сути. Ну, то, ну бок, та, вельмі памежныя жанры. Памежныя. Мы не знойдзем там п'юа, мы не знойдзем чысцюткага, умоўна кажучы, там інтэрв'ю. Калі я запускаў сводкі стоны, гэта вось, як і цёмны лёс, гэта вось мая спроба зрабіць сайт-праект, які будзе выключна... пра мае хацелкі. Ну, то бок, мне было там цікава вся гэта гісторыя, то бок, я быў, я нахапаўся інсайдаў пра беларушчыну, што я гэтага не заўважаў. Мне было і сорамна, і цікава, ну, я быў шакаваны тым, што я гэта не заўважаў. Я зрабіў вось такі пак з 5 выпускаў пра там Беларусь, пра беларускую культуру і гэтак далей, гэтак далей, выключна на беларускай мове. Ну, мне казалі, якая розніца з Малінай. Ну, мне падавалася, што ёсць розніца, таму што мяне больш. То есть, ну, там мая... больш цябе, да, там мая... другі фармат. Да, што мы сядзім там за сталом. Окей, я кепскую студыю знайшоў. Там было... твоё асабістае меркаванне. Да, там было маё асабістае меркаванне. У інтэрв'ю галоўны, гэта суразмоўца, маё інтэрв'ю. То бок, гэта можа быць інтэрв'ю... гэта будзе, можа быць, інтэрв'ю у... залежыць ад, канешне, журналіста. Хтосьці хоча там казаць сваё меркаванне. Хтосьці хоча, каб яго было шмат. Я супраць гэтага. Я пра тое, што вось да мяне прыйшоў, умоўна кажучы, Лёш Картыннік, я хачу, каб чалавек, які клікнуў на яго, атрымаў максімальнае паразуменне, што гэта за істота і што гэта за персона. Са мной як-небудзь разбярэмся. Знойдзецца хто-небудзь пакуль што, пакуль я камусьці цікавы, хто возьме інтэрв'ю ў мяне. Вось. Гэта была тэорыя, але, ну, такая, размытая краса. Не, нармалёва. Для тых, хто ўвогуле не разбіраецца, пакуль што нармалёва. Яшчэ па тыпу таго, што журналісты ствараюць. Вот, ёсць тэксты, якія мы ўсе ведаем. Ёсць... Слухай, ну, вось, ну, дарэчы, з тэкстамі. Вось, напрыклад, у сістэме sports.ru, якой мы працавалі, усё называлася тэкстамі. Ну, то, нам не падабалася слова «статья». Ну, вось, статья лічыцца, што гэта нейкі вялікі тэкст. Так, артыкул, гэта ж таксама тэкст. Артыкул, да. Ну, то бок, мы вось, ну, просто было рускамоўнае асяроддзе, і мы казалі, што статьі ў уголовным кодэксе. А, ну, окей. Вось, умоўна кажучы. Густаўшчына. Густаўшчына, сапраўды. Што могуць ствараць журналісты, ты маеш на увазі жанрава? Жанры, так. Інтэрв'ю, самае проста. Вось мы кажам, інтэрв'ю. У пэўны момант, я памятаю, што калі я працаваў на Голсбай яшчэ, Голсбай, гэта быў беларускі стартап спартыўны, які набыла sports.ru і стварыла з яго трыбуну. Структура была такая. У нас быў перыяд, калі ў нас інтэрв'ю займала 80%
контенту. Ну, настолько быў популярны жанр. Мы можам рабіць інтэрв'ю. Інтэрв'ю могуць быць рознага характару контенту. Безумоў. Ну, умовна кажучы, калі я пісаў вельмі шмат інтэрв'ю, пісаў, мені это ручкамі садзіўся і пісаў. Адно, ну, то бок я забаўляўся, адночы у мяне было ў інтэрв'ю на 28 тысяч знакаў, гэта вельмі шмат. У мяне было два пытанні. Ну просто я створил такую вот, ну то бок я створил, я прописал так героя, что он был не бы то вот такие великие оповед. И потом знедацку еще одно питание. Нормально. Ну такое вот, ну то бок это было цікаво. Тут удокладнить хочу, что робить тяжей, текстовое интервью ці медиа? Ну я маю. Гляди, відео. Текстовое интервью, як это отбывается? У меня, дарэчы, не так давно был досвід. Я вернулся у попереднее свое житё, забытое. Коллега мой Дима Руто попросил интервью для трибуны. Трибуна — это хоум-медиа, это люди, которые там меня вельми шмат у меня уклали. Я вельми с великой повагой ставлюсь до их. Это офигенный проект. И политичная их позиция мне так само подобается. Тут можно спрачаться, те медиа можно показывать, але Трибуна.ком, это завсёды была субкультура. Это люди были со своим там ставленным до всего, это люди с яйцами, и яким я вельми удячен. Потому что они меня, как журналиста... Ну, до речи, вот на трибуне трибуна працавала с хедлайнерами завсёды. Я потлумачу, яны створали топ-фейс. Ну и первым в этом топ-фейс был я. Ну, то бок, яны працавали с зорками. Яны их задовольнением створали. Мы, например, притягивали до колонок, нам писал там Коля Ходосевич. Коля Ходосевич был до этого часу зорка там спортовой белорусской журналистики. То бок, это было цалком нормалёва. Яны вырастили меня як зорку так само. И на онлайнеры, калі вось, мне гэтага вельмі бракавала, мне вось не доставало, что я был один з. То бок, я не быў такі фронтмен весь на трибуне, шмат паваги там. Мы разыгрывалі MVP, Most Valuable Person, в канце сезона я двойчы выигрываў. І ну, мне гэта вельмі падабалася. А там гэтага бракавала. Дык вось. І трибуна заўсёды з гэтым працавала. Яны стварылі мяне, а пасля яны стварылі Сашу і Вуліна. Гэта вельмі круто. То бок, я павінна значыць, што мы улічваем Сашыны хацелкі, Сашыну вялікую працу, трудавую дысцыпліну, трудавую этыку і дысцыпліну агулам, але яны стваралі умовы для росту зорак. І гэта вельмі круто. Дык вось, Трибуна.ком, Дзіма Рута папрасіў мяне наконт інтэрв'ю. Мы размаўлялі з ім, паўтары гадзіны. Гэта вялікі вельмі аб'ём. Праблема, фізічная проста праблема інтэрв'ю, што ты размаўляеш з чалавекам паўтары гадзіны, а пасля ручкамі. Ты садишься за диктофон и снимаешь этот текст. И полторы годины размовы не равно полторы годины твоей працы. Полторы годины снимать размовы, я писал, и когда я писал одразу чистовый вариант. Я одразу редаговал. У меня это было, например, полторы размовы, годины размовы, это годин шесть. Працы. Ну, то есть целый працовный день, и я отдаю... якасный, а мае што падчышчаны варыянт. Гэта яшчэ хутка нават не падала. Не, гэта хутка, да. Ну, то бок, я скіловы журналіст. Я, зноў ж такі, без мегаламаніі, але я адзначаю, што я ведаю свой кошт. Я быў таленавітым, скіловым журналістам, пішучым. Ты можаш пісаць чэрн, просто тэхнічна здымаць тое, што ты чуеш, і пасля гэта апрацоўваць. Гэта больш лёгка, ну, таму што вось шмат хто хоча проста збавіцца ад запісі і пасля працаваць з тэкстам. Гэта можа быць па-рознаму. Вось. Дзіма робіць у яго свая манера. Ён падчас размовы канспектуе. Ну, то бок ён запісвае і канспектуе. Можна ўсё, як ты хочаш. Але ж узровень кантакту з госцем, які былі, калі ты пішаш. Маеш рацыю. Не, гэта было аўдыё, ён мне падаецца, ён у Беластоку. Безумоўна, калі мы з табой сустракаемся, мне вельмі важна гэта. То бок у нас з табой кава, гэта ўсталёўваецца кантакт. Калі гэта інтэрв'ю на адлегласці, да, ты можаш запісваць. Но шмат хто, дарэчы, так працуе прэс-канферэнцыі. Прэс-канферэнцыя гэта вельмі навасны жанр, і ты максімальна хутка павінен гэта падаць. Людзі запісваюць першыя тры абзацы, кідаюць і пасля вяртаюцца да запісу і ўжо выдаюць там агульны пачышчаны тэкст. Што было з Дзімай? Дзіма падчас таго, ну, просто я чуў, як ён б'е там па клавіатуры, ён вось гэта задае свае пытанні, мы паразмаўлялі. Ён, напэўна, адзін з самых быстрых, самых хуткіх журналістаў у краіне. Ён вельмі хутка збірае такі аб'ём. Ён даслаў мне тэкст праз дзень. Гэта супер хутка. Ну, таму што сама размова, ну, я такі чалавек, што я правёў размову, мне трэба адпачыць, прыйсці ў нейкую норму, узнавіць свае хэлсы там, да, і пасля так
спокойно, грунтоўна ўзяўшыся напісаць усё гэта. То бок я мог раскачвацца, ён вельмі хутка гэта ўсё робіць. Але маё разуменне мовы, маё разуменне сваіх думак, яно, я кажу, я магу, я маю права рэдагаваць. То бок тут вельмі важна, што як мы дамаўляемся. Ёсць у мяне чытка папярэднія публікацыі, няма чыткі, умоў, кажу, то бок на анлайнеры мы ставілі умову, што мы не даем чытак. Плюс ёсць такая частка журналісцкай этыкі, што калі чалавек не просіць цябе чытку, то гэта нармалёва яму не надо не аддаць. Так, але шмат хто з са спікераў, якія лічаць, што гэта опцыя па змаўчанні, робіць такую памылку і пасля качаюць правы ідуць дупу. Ну, то бок, гэта не супер прыемна, таму што пачынаецца, вы мяне не так зразумелі, гэтак далей, гэтак далей. Я з улікам таго, што я там на што мне тут ведаеш, тут якая праблема. Я лічу сябе не вельмі моцным спікерам. І мне гэта, ну, то бок, мне бы я вось гляджу за, напрыклад, тым, як фармулюе. Ладно, давай возьмем самых яскравых персанажаў. Шрайба Началы, столпы нашай масавай культуры. Залатыя антилопы. Залатыя антилопы. Артём, гэта здольнасць вельмі простымі словамі патлумачыць цяжкія рэчы. І гэта круто. Вельмі сістэматызаваны, я б сказаў. Да. Ну, то бок, ты разумееш, што вось на фоне высокага інтэлекта чалавек здолен просто патлумачыць, каб не спецыялісты зразумелі сутнасць. Гэта вельмі круто. А Сергей, гэта такая, ведаеш, як гэта называецца? Фігурнае катанне, гэта па-руску называецца. Гэта назіранне за палётам думкі. І гэта таксама вельмі круто, таму што, ну, назіраць за гэтым працэсам афігенна. Я двойчы браў інтэрв'ю Сергея, гэта круты працэс. З ім можна не пагаджацца, але тое, што гэта такая інтэлектуальная база таксама, да? Ну, такія падыходы, такія шляхі да гэтых думак, яны вельмі крутыя. І вельмі крутая здольнасць Чалага, ён ніколі не губляе думку. Я магу загаворвацца. А ён вось ніколі не губляе. Дык вось, і я разумею, што ў нас ёсць рол-модэл, на які ты можаш арыентавацца, і для мяне таксама вось даваць інтэрв'ю гэта скіл, каб быць цікавым, таксама як спікеру, таму што ў жанры, напрыклад, маліны, я залежу ад спікераў. А вельмі важна таксама, каб гэты брэнд асабіста працаваў, не толькі брэнд Мікіта Мелказёрава, вядоўца маліны. Там вядоўца, стваральнік, саўласнік, гэтак далей, але і проста Мікіта Мелказёрава. Таму што я разумею, што маліну там умоўных можа падаць 100 тысяч, інтэрв'ю са мной, ну, 30-ка, гэта свята. Такая гісторія. Ну, то бок, мой асабісты брэнд не так дзейнічае. Дык вось, я разумеў, што я прыйшоў да Дзімы на размову з пэўным наборам думак, сэнсаў, які мне было вельмі важна прасунуць. Дзіма напісаў па-свойму, я сказаў, я магу дагаваць, ну, да, сядзіць. І я сеў, і я 4 гадзіны працаваў ручкамі. Я узгадаў просто сваю бытнасць на трыбуне. Калі ты сядаеш, ну просто гэта фізічная праца. Вось ты просто разумееш, што ты сэнсы, думкі ствараеш пальцамі. Ну, то бок, з кропкі гледжання працы журналісткай менавіта фізічнай тут больш, у тэкстах больш працы, чым у відосах. Просто я зараз ляжу, я ж раблю ўсё сам, так? Да. Я разумею, што там стварыць відос, гэта не 6 гадзін на сцэнар і там 3 гадзіны на паразмаўляць. Гэта яшчэ там монтаж, суткі, постпрадакшн, прэдпрадакшн, поўны цыкл. Цыкл, глядзі, але у кожнай у кожным відзе працы ёсць свая спецыфіка. Ну, то бок, ты сядзіш фізічна за дыктафонам, ці то пасля ты сядзіш і адглядываеш там чарнавік, які ты запісаў. То бок, цяжка і там, і там. Таму што у цябе быў пэўны настрой, калі ты там запісваў гэта інтэрв'ю. Мне безумоўна, я з вялікай павагай стаўлюся да DIY-праектаў, які ёсць. То бок, умоўна кажучы, ну, для мяне беларускі YouTube, гэта таксама, гэта раз, адна функцыя культурная, это беларушчына, ну, то бок, то, што мы працуем па-беларуску. Другая, гэта агулам дэмакратызацыя. Таму што мы ствараем пляцоўку з рознымі меркаваннямі, дзе кожны можа штосьці сваё казаць. І я разумею, што ось я гэтай дэмакратызацыяй беларушчыны займаюсь прафесійна, за грошы. А там, напрыклад, у тваім выпадку, ну, гэта сапраўды нейкая там свая адданасць пэўная, да, штосьці на ўзроўні хобі, то бок гэта не твая праца. Я разумею, што ў нас каманда, дзякуй Богу, яна прафесійная, што ў мяне ёсць рэдактар. У мяне ёсць рэдактар, з якім, які можа паглядзець на тое, што я яму прынёс, сваім нейкім позіркам, і зрабіць нейкія свае акцэнты, і зрабіць гэты твор у выніку больш аб'ёмным.
табе як журналісту гэта не замінае. Нет, а як шоумену таксама не замінае. Але гэта ж праўкі ў твае думкі. Это не мае думкі. Глядзі, я прыношу яму фактуру праз тое, што я працую з інтэрв'ю, галоўны спікер. Спікер заўсёды галоўны. Гэта не сітуацыя, калі я выдаю там мы хочам зрабіць праект, дзе будзе мая там гаварашчая галава. Кароткі, інтэнсіўны, ну, то бок з некімі там, ну, са мной. Тут іншая справа. Ну, то бок тут ты нагаварыў. А со спикером я все равно приношу думки спикера. Я збираю гэтые думки, я збираю сэнсы яго. И тому мы все равно, мы двоим, мы на одном боку находимся с редактором. Мы працуем не со мной. Команда. Да, мы команда, якая працует с тыми сэнсами, якія принес нам человек, из яких мы хочем собрать максимально цікавы твор. Срабіць, что важно, рабіць кропки, початковые кропки рефлексии людей. Тое, што ты кажаш, што калі нехта з 300 тысячаў твоёй аўдыторыі на эці барадзе, і мы разумеем пэўны працэнт ваты, перадумае, што гэта будзе ўжо, ну, поспех. То бок калі пачынаецца самастойная рэфлексія, самастойныя думкі, зацікаўленасць у развіцці, там неабходнасць, там ты пачуў там нейкую там тэорыю, не ведаю, там адчае, мада Дэдельман, ад каго заўгодна, і ты пачытаў нешта, ты зрабіўся лепей. Ну, гэта ўжо поспех. Окей. Вяртаемся на ўзровень вышэй. Першапачатковае пытанне, якія тыпы бываюць? Ты сказаў, што тыпы працы журналістаў? Інтэрв'ю. Это жанры. Жанры, прабач. Глядзі, у нас інтэрв'ю. У нас бывают расследаванні. Зараз гэта вельмі модна, напрыклад, беларускі расследавальскі цэнтр, ён займаецца вось гэтай карупцыяй усёй. Чым гэта ад інтэрв'ю адрозніваецца? Выглядае так, што там проста тры чалавекі даюць інтэрв'ю. Не-не-не, гэта бывае проста інтэрв'ю бываюць розныя. Глядзі, той фармат, які я працую, гэта у іх я падпрацоўваў, то што я рабіў на беларускім расследавальскім цэнтры, гэта хутчэй пабудаваць партрэты людзей з сістэмы Лукашэнка, каб зразумець, кім мы працуем. Гэта не класічнае расследаванне. Класічнае расследаванне гэта зрабіць інсайды. Як, напрыклад, Чыж працаваў там, як праводзіў грошы ў сваёй кампаніі. Ты робіш гэта, ты робіш ты знаходзіш інсайдэра, ты знаходзіш гэтую інфармацыю. Можа быць даследаваннем інтэрв'ю. Можа. Напрыклад, ты пайшоў і ў Чыжа распытаў, як гэта было. Калі Чыж пагадзіўся, але гэта адзін з элементаў. Ага. Гэта адзін са сродкаў здабычы інфармацыі. Вось, расследаваннях зараз гэта вельмі там модна. Ты я бачыў у сваім цюцеры, быў незадаволены тонам, якім, напрыклад, Артём Грабацевіч размаўляў з Зарэцкай. Ну, памятаеш, калі быў скандал з ёю. Так, ну, вось ён рабіў тэкст, які па жанру можна назваць там расследаваннем. Не буду рабіць адзнаку, як гэта было зроблена, гэтак далей, гэтак далей. Жанрава гэта сапраўды расследаванне. Што ў нас яшчэ бывае? Ці трэба... Супынімся тут. Ці трэба ў даследаванні быць аб'ектыўным? І ўвогуле, ці трэба журналістыкі заўсёды быць аб'ектыўным? Я на правах. Я разумею, што... Як ты лічаш суб'ектыўна? Я, напрыклад, разумею, што да мяне можа быць колькі заўгодна пытанняў наконт таго, што жыццё Маліна працуе з людзьмі, так бы мовіць, дэмакратычнага толку. Ну, то бок, у меня нема я бацік. Так, зразумела. У меня нема, у нашым эфіры, не у меня каманда, у нашым эфіры нема там пуціністаў. То бок, мы клічам людзей з рознага дэмакратычнага спектру, ну, то бок, умовна кажучы, там ёсць Франак Вячорка і Пракопіў, які яго крытыкуе. Там ёсць і Шагельскі, які з ім там не згодны. Так. Там ёсць іншы людзі. То бок, мы паказуем максімальна розны спектр дэмакратычных людзей. Ну, бок, я лічу, што баябацік паказвае Марат Маркаў кожны чацвер у эфіры тэлеканала ОНТ. Класічная журналістыка гэта не аб'ектыўна, тое, што я раблю. Я запрашаю людзей, якія... З кропкі гледжання класічныя журналістыкі. Да, груба кажучы, якія мне падабаюцца. Другі прыклад, можна тады прыведу? Каця Гардзеева. Напэўна, ведаеш, скажы, да, Гардзеевы канал. Да, да, да. Яна была бенефіцарам, я была галоўным чалавекам рускага Ютуба, калі распачалася вайна. Так. Яна вельмі якасна і вельмі шмат працавала. Рабіла інтэрв'ю і з людзьмі з другога боку, да. Але было бачна, што яна гэта робіць, каб паказаць, як там ўсё дрэнна.
ну, яе стаўленне, як яна рэагавала на тое, што там кажуць, там жанчына. Але чыста тэхнічна мы прэтэнзіі да яе, ну, калі бы захацелі, умоўна кажучы, калі чалавек можа мець прэтэнзіі да мяне, чаго вы я бацька не клічыце, то да Гардзеева ён прэтэнзіі мець не будзе, таму што тэхнічна яна запрасіла чалавека з Госдумы, але сваім стаўленнем яна паказвала, што гэта было не аб'ектыўна. Яна гэта было бачна, што яна не аб'ектыўна да гэтага чалавеку. Ну, то бок, калі ты аб'ектыўна адносішся, да, да, то ты павінен проста здесь зверыць покерфейсам такім, задаваць пытанні з розных бакоў. Гэта да чаго? Гэта атрымліваецца, што там ты інтэрв'ю, які мы бачым на Ютубах, гэта не класічная журналістыка. Я думаю, што ты маеш рацыю, што класічная журналістыка, прыблізна класічная журналістыка з таго, што я выбачаюся, што гэта зноў ж такі прыклад, што гэта прыклад рускі, гэта рэдакцыя. Ну вось Пивоваров, як яго ўсё жыццё на высокім узроўні, як ён валіў гэта з НТВ, так ён валіць гэта да гэтага часу. Глядзі, якая сітуацыя, што мне падабаецца, чаму я таксама буду стаяць на пазіцыі памежнай. Я буду карыстацца тулсамі, інструментамі журналістыкі, але я там буду чалавекам-блогерам. Блогер робіць тое, што ён хоча. І гэта таксама твая матывацыя, калі я рыхтаваўся, я чуў, што я не сродак масавай інфармацыі. Так, у мяне ёсць асабістае меркаванне. Я раблю тое, што я хачу. Так. І вось гэтая свабода, яна мне вельмі падабаецца. Гэта то, я разумею, што гэта не класічная журналістыка, гэта не аб'ектыўна. Але я не меў ніякага жадання быць аб'ектыўным. Тым больш, што сітуацыя, якая адбываецца ў Беларусі, у беларускіх, назовем гэта шырока, максімальна не сродкі масавай інфармацыі, а медыяў. Яна не аб'ектыўная. Калі маіх калегаў сажалі за краты, давалі ім выракі, ну якая нахер аб'ектыўнасць? Калі, я лічу, што мы, беларускі Ютуб, рэакцыя на ўсю тую чэрнь, якая гадамі адбывалася ў дзяржаўнай журналістыкі. Прэферэнцыі, якія ім былі. Вось тая знівага, я цябе казаў, што калі ты журналіст незалежнага выдання, атрымаць табе інфармацыю супер цяжка. Супер цяжка. І толькі ў сваіх там мэтах яны маглі выкарыстаць, там, не ведаю, на вялікую размову з Лукашэнка пазваць Тутбаю, умоўна кажучы, ну, паказаць, якія там мы, але дэмакратызацыя гэтая вольніца, яна была вельмі дэкаратыўнай. Таму узнік беларускі Ютуб, узніклі беларускія медыя, якія безумоўна працуюць як апазіцыя, як антытэза дзяржаўным медыя. Таму, безумоўна, я вось ведаю, гэта цікавае пытанне. Калі б вось як знайсці найбольш сярэднія медыя ў краіне? Гэта, напэўна, ведаеш, што гэта зеркала. Вось, яны... можа быць. Да, але пры гэтым, ну, ці онлайнер? Не, онлайнер, слухай, онлайнер на конт... Калі забыцца на тое, што ён проста не асвячае некаторыя тэмы, то вроде как норм. Памятаеш гэты мем у Ютубе, авторитетны ананімны істочнік у Міністэрстве абароны? Не, ну то бок, глядзі, ва умовах, якія зараз адбываюцца, самым сярэднім, самым набліжаным, мне падаецца, да гэтых стандартаў журналістскіх, з'яўляецца Тутбай, зеркала, але іх шмат за гэта крытыкуюць. У мяне, ведаеш, у мяне пытанне галоўнае ў чым? У мяне пытанне, адкуль у журналістыкі ўзялося ось гэта меркаванне, што трэба быць, трэба, як это сказаць, забыўся слова? Нейтральным быць. Нейтральным. Чаму журналістыкі трэба быць нейтральным? Глядзі, журналістыка можа быць класічнай. Журналістыка можа быць вельмі рознай. Напрыклад, пакуль я вучыўся аб'ектыўным. Аб'ектыўным, да. Не, ну аб'ектыўнасць гэта здорава, да? Там не навошта? Навошта гэта? Слухай, мне было меркаванне сваё, я думаў, што можа быць, калі ты становішся неаб'ектыўным, то хтосьці будзе лічыць цябе прапагандыстам. Ну, навіна павінна быць падана максімальна нейтральна па фактам. Умоўна кажучы, у цябе ёсць ДТЗ, глядзі, у цябе ёсць ДТЗ. Ну, мы же можем с тобой придумать, кто был виноват? Можем, адразу, конечно. Адразу, навык успешной так. Ситуации. У нас есть ситуация там судебного иску, например, да? Але суд еще не вырашил. Чтобы к объективным равно фактологичным. Махчимо. Частково. Я не могу сказать, что у меня была вельми глубокая рефлексия. Але то, что ты кажешь, наконец, там, есть журналистика меркованию. Ну, вось, умовно кажучи, ну, это то, что отбывается там у нас. То, что ты пишешь там некое меркование, колонку, ты знову ж таки пишешь. Ты пишешь там некую там не экспертизу, а, ну, сапраўды, своими думками ты шеришься. Ты так само, бачиш, як добре, что я до тебе подрыхтавався. Ты шерил у Тьютеры спасылку на текст Маланки Медиа, які яны выдалили пасля брифингу пераходного кабинету.
Так, было. Я вам написал Ян Рудік. Угу. Чоловік, мені вельми подобається, як він формулює. Ну, бачно, що чоловік там шмат чого читає. Але у тексті було бачно його ставлення до кабінету. Тобок, це був такий авторський текст. Тобок, стандартна журналістика, ти просто передаєш... Зміст. Так. Да. Что сказал Сахашчик, Тихановская, бла-бла-бла-бла-бла. А тут было вельми зауважно ставлення. Вот это было то журналистское меркование. Объективный текст был бы просто передачей там того, что яны наговорили, умовно кажучи. Вот, а журналисты меркование. Чомусь я что-то хотел еще сказать и забыл. Нічого, коли вспомніш, то додаш. Все правда. Вертаємося на верхній узровень. Раз вертаємося. Інтерв'ю, дослідування. Інтерв'ю, дослідування, що у нас ще буває? Очерк. Я вже кажу. Репортажі, що це таке? Репортажі, да. Репортажі – це кльово. Репортажі – це... А ось, що я собі хотів сказати. На конт ролі журналіста у тексті. Так. Хантер Томпсон, ведаєш? Хантер Томпсон «Страх і ненависть в Лас-Вегасі» глядів? Так. Ось це Хантер Томпсон. Джонні Депп іграв Хантера Томпсона. Хантер Томпсон – чоловік, який змінив журналістику. Він написав про скачки в Кентукі, де, коротше, він зробив журналіста актором репортажа. Тобто це була не... Ми пишемо звичайний репортаж, умовно кажучи. Не ведаю, там, Леха Сиборода зайшов у студію на такой-то вулиці у Варшаві, став розкладуватися, і він там наладив, зробив такі наладки, сказав, і він гэта тое, і гэтак далі. Ну, тобок, гэта описання рэчаіснасці, якую ты побачу. Ты своїми вачами побачу, журналіст. А тое, што став робіць Хантер Томпсон, ён пісаў такое. Я прилетел, умовно кажучи, калі мы разглядаем гэты приклад. Я выпіў 3 эспрэса і памятаў, што Лёха паклікаў мяне да 14:00. Пасля гэтага я прайшоў, валіла сонца, валіў снег, мне было вельмі цяжка, але пофіг, я абяцаў яму прыйсці. Я прыйшоў, зайшоў на месца, пабачыў Лёха. Лёха мне сказаў, і я перадаю, што мне там, напрыклад, сказаў Лёха, і я паказваю наше ўзаемадзеянне. Я паказваю рэчаіснасць, якую пабачу, пра сваё суб'ектыўнае гледжанне. Вот, то бок, я перадаў сутнасць таго, што адбывалася ў нас на пляцоўкі, але пры гэтым я яшчэ раз павёў і пра сябе. То бок, я актар, я прасоўваў сваімі дзеяннямі гэты сюжэт. Вось, а не тое, што я пабачу менавіта, то бок, я нешта рабіў, я не трогал, я просто смотрел, а тое, што я трогал, я сапраўды кранаўся гэтага сыро, мне падаецца, што я збіў. Не-не, все норм. Спадзяюся. Вось, і такая вось гісторія. То бок, Хантер Томпсон сапраўды вельмі шмат апісаў пра сябе. Я гэта стаў выкарыстоўваць там, напрыклад, у футбольных рэпартажах, не толькі я апісаў там гульню, а я апісаў там, што было побач, каго я там пабачыў, хто са мною размаўляў, ну, то бок пра сябе. Гэта такая вось манера. Гэта вось вельмі асабістая журналістыка, яна больш характэрна для Амерыкі, дзе яны таксама рабілі з гэтых журналістаў зорак. Чаму ў Амерыкі гэта ўсё так развіта? Таму што там больш было часу на развіццё? У Амерыкі, да, па-першае, не было такіх катаклізмаў, як там Расійская імперія, Савецкі Саюз з гэтай роўнасцю нібыта. Таму што агулам механізм стварэння зорак вельмі развіт. І зоркай можа стаць хто заўгодна. Іх нават выбарах гэта медыя. Медыя падзея. Да, больш за тое, што я ж быў перад выбарамі, у Амерыцы, і ты просто бачыш, што вось перад выбарамі баскетбалісты выходзяць на размінку ў майках «Воут». Ну, то бок, вось настолькі культура развіта гэтага ўсяго, што гэта вельмі і вельмі крута. Якое было твое пытанне? Так, давай закрыем блок з тэорыі, рэпартажам. Што такое рэпартаж? Рэпартаж – гэта вельмі крута. Рэпартаж – гэта падобна на роуд-муві. Мы едзем кудысьце, мы едзем на нейкае месца, мы павінны паказаць, што гэта за месца. Нейкае там у нас падзея, не ведаю. Як вось зараз, напрыклад, ну, нейкі абстрэл. Напрыклад, у Кіеве. Мы выязджаем на месца, мы паказваем па-першае месца, мы разглядаем сведак, мы апытваем людзей, якія там ёсць на месцы, яны шэрацца са сваімі эмоцыямі, мы запытваем афіцыальныя нейкія органы, як гэта ўсё адбылося, і мы глядзім там наступствы. То бок, мы збіраем максімальную карціну, каб паказаць пажыўцу гэтай інфармацыі, перадаць ему максімальную інфармацыю, атмасферу, і максімальны колькасць падзей. То бок, гэта падобна на роуд-муві, сапраўды. Прабач за спасылку зноў-такі на расійскі контент. Калымаду, дзе гэта рэпартаж? Да, гэта вялікі рэпартаж, у якім ёсць шмат чаго яшчэ.
Там може бути і міркування, і класичне інтерв'ю. Ну, до речі, вельми крута праця. Окей. Коли б тебе запитали, кому ти пораєш стати журналістами, що б ти відказав? У сьогоднішній Білорусі я би пораїв не поступати на журфак, так, а тримати адекватну професію. Ну, саправды, ну, то не журналістка, кшталта. Не обов'язково. То бок, ви саправды можете пойти вивучить мови у там ін'язі, ви можете вивучить програмування, ви можете вивучить все, що завгодно. Коли у вас є уваход у професію, я не пам'ятаю перекладу слова порог, але уваход у професію вельми низкий. Больше того, коли відбулася діджиталізація, коли кожен сам собі. Ну, то бок, не треба уже у телевізор трапляти, каб стати знакомитим. Ти можеш сісти, ось як ми з тобою, виконувати яку завгодно працю журналістську. Когось ти там інтерв'юірувати, щось ти аналізувати, і так далі, і так далі. То бок, тут вже питання того, як ти знайдеш свою аудиторію. А знаходити її стало значно простіше. Краще, але коли ми, знову ж таки, до абітурієнтського питання вертаємося, то я би пораю отримати норм професію. На жаль, у Білорусі вона трактується і сприймається, ну, зараз, ну, не вельми добре. Кому, коли ви вже хочете бути там журналістами, це люди, які люблять писати, які люблять створювати контент, які люблять здобувати інформацію, які мають критичне мислення і можуть підмацовувати це критичне мислення, що там Ви кажете там чорне, вибачайте, ви 2 тижні тому назад казали біле. Ось я гляджу, ось ваша цитата. Ну, тобто елементарний такий приклад. Окей. Але ти ведаєш, до речі, що я думаю, що ось ця система едукації нашої, коли у 18 років молодий чоловік нібито розуміє, яким він хоче стати, коли він виросте. Ну, таке рідко здається. Така, да. Ну, тобто я розумію, що, наприклад, шмат абітурієнтів БГУІРа, про русську кажучи, БНТУ, це люди, які просто про схайп IT там туди приходять, умовно кажучи. Тобто такої асансованості є не шмат. І я, все ж таки, ось, дякуючи нашій з тобою розмові, я зрозумів, що я йшов у журналістику простою, що я хотів себе реалізувати не як у футболі. Ну, тому що я використовував журналістику для там закриття ніяких своїх гештальтів. Ну, все равно можна сказати, що тобі ніяким чином пошанцувало, тому що да, все пошанцувало. У відповідності з собою залишився. Да, я гармонічно в гэтым, я фанат Маліни. Это вельми для мене велике досягнення, що у своєму ось теперішньому зрості я займаюся тим, от чого мені кайфово. Тобто, да, буває таке, що у нас був вельми тяжкий попередній сезон. Він був тяжкий простою, що ну, ми переоцінили свою здольність робити. Ну, там були стратегічні помилки, просто, що ми вельми, не вельми добре працювали по зоркам. Тут сенс такий, ти працюєш зорного спікера, який створює інерцію для того, щоб, наприклад, просунути вельми нішого спікера. Шараговість була порушена, і ми вельми, звісно, шмат не готові. Публіка до кінця переходить цілком на білоруський контекст і білоруську мову. У нас було вельми шмат національного. Я не зауважував, на білоскомовних випусках там майже стільки. Просадки, безумовно, є. Ось, тому з гэтым тяжко. Але гэта був вельми важний сезон, але ми його тяжко працювали, просто, що, ну, мені треба було з'їхати у Америку на місяць. І ми як дурні фігачили запас. І то бок, коли ти просипаєшся, ти ще не відпочив від попереднього чоловіка, не утрамбував гэтай думки, рефлексії, свій новий досвід, ти йдеш у іншого. І отримлюється, що це життя, ти живеш чужое життя. Ти ось тиждень читаєш інтерв'ю, там, наприклад, IT-бороди, чи там тиждень читаєш інтерв'ю Чалага. Ну, то бок, і тут потрібна ніяка гармонія, а плюс ще вельми шмат мікроменеджменту, знайти локацію, домовитися з операторами, бла-бла-бла. Ось, тому це було тяжко. Але я саправду собою гонорюся, просто що я займаюся той справою, ад якої мені кайфово по-ранішому. Мені подобається бренд, мені подобається команда, мені подобається контент. Я розумію, що зараз мені подобається місія, і вона мені гармонічна. Я зрозумію, що зараз у білоруському ютубі тяжкий період, просто що ось ця експонента, яка була викликана, спровокована виборами, і вона стала ніжей. Шмат хто стомився, шмат хто розчарувався, але, ну, ведаєш, коли мені кажуть, що таке національна ідея, я кажу, що це живе Білорусь. У тим ліку це keep going, що ми повинні протягувати у будь-якому випадку. Про білоруське. Контент треба робити, на твоє міркування, ось три опції є для білорусів.
беларусамі, ці беларусамі для беларусаў? Беларусамі для беларусаў, таму што... Ну, то бок, глядзі, тут якая гісторія? У любым выпадку, любое взаємадзеянне з аўдыторыяй, яно опасна, небяспечна тым, што ты можаш стацца рабом гэтай аўдыторыі. Так. У маім выпадку тое, што я чуў, і тое, што я мяркую, я не ўпэўнены, што гэта так і ёсць. Я чуў пра бізнес-здольнасці влада бумагі, влада паперы, влад А4, я чуў, што гэта вельмі таленавіты бізнесовец. Менавіта ён сам, як персаналія. Да, што ён вельмі таленавіты бізнесовец, які рэалізоўвае свой асабісты брэнд. І наколькі я разумею, што гэта чалавек, які вырас са свайго контенту. Разумееш, то есть дисгармонія якая. Так, ёсць. Да, ён ужо сталы хлопец. Да, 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 ён сталы хлопец, у якога там, ну, свае там дарослыя праблемы, і гэтак далей, як Lamborghini заправіць там і гэтак далей на STA завесці. Ну, там не да пранка, умоўна кажучы. Я жартую, але ў любым выпадку, то бок гэта сапраўды, гэта, ну, дарослы чалавек, які стварае контент для падлеткаў. То бок мне было бы вельмі цяжка з-за гэтага дысананса. І што для мяне важна, я вельмі хачу ствараць контент, які б я сам глядзеў. Разумееш? То бок, да, мне бывае цяжка там, я не задаволены, што я не дапрацоўваю, мне не падабаюцца свае стендапы, ну, я не так упэўна адчуваю сябе там, ну, вось гэты журналісцкі і класічныя тэлевізійныя рэчы. У мяне не поўны род гукаў там з там маім R, з тым, што я заглатываю і гэтак далей. Апошні выпуск я гулам, як там пшызімбёны па-польску з прастудай працаваў, да? Ну, то бок, я ў нос кажу. І у мяне гэта не прафесійна, у мяне весь выпуск чырвоны нос. І то бок гэта такое... Та з Франком Вечорка? Да, гэта вот такі паследні герой. Ну, то бок гэта мае дакалупы да сябе. Але мне такі контент цікавы. І я гляжу беларускі YouTube, і я гляжу там інтерв'ю з беларускімі людзьмі, і гэта для мяне важна. Дык вось, а тут атрымліваецца так, што у таго ж влада, у яго ёсць пэўны гэп. Вось, таму я за гармонію творцы і спажыўца гэтай творчасці. І мне падаецца, што, окей, гэта залежнасць влада, гэта проста прыклад. І я магу быць неправым, я магу нафантазіраваць, але, ну, вось, я проста ілюструю, што вось гэта прыклад вельмі выніковага наконт грошаў і наконт поспеху, але залежнасці, слэш, калі хтось хоча драматызаваць рабства, у дачыненні да сваёй аўдыторыі. Вось. То бок, ну, так, але ну тут же прапорцыя, ты ведаеш, ці ты працуеш так, як табе падабаецца, ці ты ўсё ж такі глядзіш на аўдыторыю, каб быць больш, каб захопліваць больш ахопаў, больш аўдыторыі, да, і мець большыя поспехі па другіх крытэрах. Да, ну, таму і патрэбна гэта, слухай, таму і патрэбна гэта гармонія, okay, пэўная, да? Я так разумею, што для цябе вельмі актуальна гэта пытанне зараз. Ой. Просто што адбылося ў цябе, ну і то бок той маральны выбар, які стаіць перад табой. Зарабляць на інтэграцыях з Яндэксам, працягваць, зарабляць афігенныя грошы, але пры гэтым быць незадаволеным самім сабой. Так. А мне падаецца, што ўсё ж такі ў чалавеку павінна быць гармонія. Гармонія. Ну, то бок, шчыра, я калісьці папрацаваў з тым, што я пісаў тэксты, якія мне самому не падабаліся. Было такое. Ну, было такое, што, ну, то бок, онлайнерскі перыяд быў не да канца гармонічны для мяне. Я працаваў, я вельмі ўдзячны онлайнеру. Я вельмі ўдзячны палітыкі онлайнеру. Простое, што гэта было адно з не шматлікіх медыяў, у якім журналіст праз заробак мог адчуваць сябе чалавекам. І стаўленне да сябе нармальнае мог адчуваць. І так і павінна быць. Але наконт таго, што я выконываў, там, навіны, гэта не мой жанр. Мне не падабалася. Быць увесь час на стрёме, быць гатовым там... Ну, то бок, у нас было так. Мы працуем з 9 да перамогі. Умоўна кажучы. Ну, то бок, гэта таксама не маё. Мне хочацца там больш кантролю, хочацца больш марудных жанраў. Я разумею, што мы жывём у сітуацыі супер непрадказальнай. За апошні два гады яна стала радыкальна непрадказальнай. Але вось тое, што вось я намацываю, тое, што я сам раблю, тое, што робіць наша каманда, яно мне круто. І мне падабаецца той барушняк, які мы ствараем. Мне падабаецца, што мы прасоўваем там людзей, там, я і не ведала, што ёсць такія беларусы. Ёсць такія беларусы, і мы
Мы можем лепей, безумоўна, але я ганаруся і камандай, і тым той працы, якую мы робім, культурнай. Ты сказаў, што хацеў бы рабіць такі контент, які бы сам глядзеў з задавальненнем. Да. У якой кімсьці сусвеце ты б глядзеў выпускі сам сабой, пераглядаў бы іх? Ці гэта нешта другое? Я маю на ўвазі, што я ствараю інтэрв'ю пра Беларусь. Угу. З тымі сэнсамі, якія мне цікавыя. То бок я задаю пытанні, адказы на якія мне цікавыя. І час ад часу, ну то бок, калі я рыхтаваўся да другіх выпускаў з Хіжынковай, са Шрайбнам, Шалам, я пераглядаў сябе. Не самая благая праца. Зразумела. Гэта таксама пра гармонію з сабою. Да, ну то бок, слухай, я в любым выпадку я гляджу інтэрв'ю з сабой, як мінімум, калі мы іх рыхтуем. Ну так. Ну то бок, наш рэдактар глядзіць гэта інтэрв'ю па тры разы. Ну то бок, гэта калі мой галоўны хейтер, гэта мой рэдактар, таму што ты можаш пачаць мантажыць і глядзець яшчэ па тры разы. Да, таму што я яму надакучыў зусім. Слухай, і мы можам быць незадаволены па нейкім там прычынам. Гэта цалкам нармалёва. Я вельмі ўдзячны камандзе за тое, што ў нас ёсць дыялог. Наконт таго, што камусьці нешта не спадабалася. Я беру на сябе адказнасць як галоўны бенефіцар, што мы выпускаем гэта, напрыклад, там. Ці я магу быць незадаволены сабой там і пачынаецца спрэчка з рэдактарам ці з прадусарам. Ну, то бок цалкам нармалёвая творчая дыскусія. Давай пра беларускасць яшчэ напрыканцы. Як ты прыйшоў да таго, што, ну, з контентам зразумела, як вы прыйшлі, ты ўжо крыху распавёў да беларускай мовы і да беларускасці. Як ты сам прыйшоў да беларускасці? Таму што я бачу твае інтэрв'ю яшчэ год таму, ты паўсюль размаўляў на расійскай і заўсёды гэта рабіў, і дарэчы, расійскую цябе вельмі выдатная. Я яе губляю, дарэчы, проста што практыкі не хапае. Зараз мы з табой размаўляем па-беларуску не толькі ў эфіры, ты па-за эфірам таксама па-беларуску размаўляеш. Слухай, я ўсё ўжо раблю па-беларуску, то бок, у мяне, ну, нармальна, калі да мяне прыходзяць расейцы, ну, якія у мяне няма мэты, калі гэта там выбітна, да, няма мэты. У мяне няма мэты паставіць у незручнае становішча чалавека мовай, якую ён не ведае. Ну, навошта? Логічна. Ну так, тым больш, што, дзякуй Богу, там з нейкай ватай расійскай я не сустракаўся там за апошні год, і гэта былі там, ну, адэкватныя людзі, моўна кажучы, там, ну, тая ж самая Эдельман, яе асістэнтка, гэта былі вельмі там добра да нас настроеныя людзі, тым больш, што гэта інтэрв'ю мы арганізавалі за суткі. Чалавек выступаў тут. Нават так, за суткі? Ну, слухай, прапанова была раней, але мы ў камандзе абмяркоўвалі. Ну, все раптоўна адбывалася ўжо. Да, да, да. А пасля, я кажу, слухайце, ну, я вернуўся з Амерыкі, я быў вельмі экзостэд, я быў вельмі спусташаны, як это, не напоўнены, карацей, я быў не ў норме. І якраз паступіла гэтая прапанова, я вагаўся. Пасля мы ў камандзе абмеркавалі, адзін з чальцоў каманды сказаў, выкаціў вельмі добры, раз, два, тры, чатыры, чаму нам гэта патрэбна? Кажу, кайф, ты прадал. Ну, ён продажнік. Маеш рацыю. Ён продажнік ёсць, я кажу, неверагодны ігарок. Вось, мы вырашылі гэта рабіць. Таму вось такая вось гісторія. Як я прыйшоў да беларушчыны? Глядзі, я разумею, што пры тым, што ў мяне вось была вялікая дамінанта расійскай культуры ў жыцці, што нейкім чынам мне шчасціла на такія важныя беларускія дробязі ў гэтым жыцці. Калі пачалася кампанія 2001 года выбарчая ці 2000-га, я памятаю, што мне проста падабаліся вось гэтыя налепкі, якія там Лукашэнка з заваленымі рукамі. Я проста ездзіў па гораду і збіраў калекцыю гэтых налепак. А мне вось падабалася гэта пратэстная творчасць. І пасля я даведаўся, што гэтыя налепкі па горадзе развешваў Франак Пячорка. Вось. Мне вельмі падабалася, я памятаю, што я абклеіў усю сцену, ну, мне сам пратэст падабаўся, незгода нейкая, такая дзёрзкасць вось гэтая, што вось ёсць нейкі аўтарытэт, супраць якога выступаюць людзі. Я абклеіў дзверы дома, я памятаю, што ў адзін дзень не прыйшоў, бабка моя ўсё сарвала, лукашыстка. Вось, яна ўсё гэта сарвала, на жаль. Вось, але, вось, і пасля я памятаю, што мне аднакласнік даў НРМ паслухаць. Да, НРМ, а беларуская музыка... Прабачу, гэта... у якім годзе гэта ещё раз было? Ещё раз? 2000 год. 2000. Гэта менавіта... 2001, бо ты сказаў 2020. Я не памятаю, які год гэта. Першы ці Ну, то бок, гадоў 20 таму. Вау. Да, 20 гадоў таму. А пасля я памятаю, што мне была беларуская музыка, гэта нестандартны варыянт рэпка, які мы слухалі. Да. Мне, дарэчы, вельмі цікава зрабіць было бы дакументалку пра тое, што замісталася. Я спадзяюся, што ў... Прабач, яны беларусы? Яны з Барысава. Яны працавалі на заводзе МТЗ.
один працаваў дакладна, нестандартны варыянт. Я просто нават не памятаю, што там за музыка была, але я памятаю саму групу, і чамусьці яна ў мяне з Расіяй была звязана. Ну, яны ж рабілі этот нестандартны варыянт і паветраны шар для вон войск. Ты думаў, што расіяне зрабілі паветраны шар? У мяне просто не было асацыяцыі, што нестандартны варыянт гэта з беларускага. Ну, вось я памятаю, што вось я зараз пераправерыў. Ну, гэта пра тое, як варыянт, да, барысаўскія хлопцы. Як айцішнікі прасыпаюцца. Да-да-да. Я памятаю, што вось, мне далі гэта паслухаць, пасля мне даў аднакласнік паслухаць НРМ. Там лёгкія для мяне гэта песня такая эмацыйная. Я разумею, што вось у мяне былі вось гэтыя пачуцці, як і цяпер, што блін, да нам не даюць развівацца. Слухай, ты прабач, але ўсё ж такі, у цябе на той момант ці быў нейкі была нейкая сувязь з Расіяй, бо ты там 4 гады пражыў, родня ёсць. Мне... Ці ты на 100% ўжо тады быў беларусам? Да, я заўсёды быў беларусам. Першы мой пашпарт беларускі. Я вельмі хутка праз тое, што у мяне не было ніякага кантакту з бацькам. Ты просто нарадзіўся Россия, да, все жыццё сансаванное. Ну, технічна так сталася, што я прадукт любові маёй беларускай маці і майго рускага бацьку, які пазнаёміліся ва ўкраінскім сем'іізе. Ну, то бок, такая савецкая гісторія. Вось. Дарэчы, шыкованае месца. Быў там у 13-м годзе. Вось. Сем'із. А я вось, я не буду, дарэчы. Але я быў у Крыму ва Лушцы украінскай. І Крым це Украіна. Вось. І я слухаў НРМ, і ён же эмацыйны. Я вось неяк, ведаш, я неяк замэчыўся з тым болем, які трансляваў вось гэта лёгкія там. Я не памятаю, які гэта альбом. Дом культуры, я блытаюся. Але ну, у мяне вельмі з гэтым было ўсё больш-менш нармалёва. Пасля у нас была настаўніца, вельмі строгая, вельмі душная, але яна нас вучыла беларускай мове. Я разумею, што мая база, з якой я ўжо ў 33 гады пайшоў на курсы мовы на нова, рыхтавацца да інтэрв'ю з Латушкам. Ну, то бок, гэта быў для нас перформанс. Мы хацелі зрабіць гэта беларускамоўнае інтэрв'ю, таму што, ну, мы ж беларусы для беларусаў. Самае зразумела гэта, што беларуская мова. Гэта першае інтэрв'ю на беларускай мове. Інтэрв'ю, да, было з Латушкам, быў жа скандал да таго, што мы, ну, мы гналіся за, ну, мы і далей гонімся праз тое, што у мяне была размова не так даўно са сваёй сяброўкай, яна кажа: «Мікітос, а чаго вы гоніцеся за гэтымі праглядамі? Ты ж для гісторыі робіш». А пасля рэдактар мой сказаў, што гісторыя гэта вельмі добра, але ёсць вялікая рызыка, што праз адсутнасць лічбаў YouTube пасля не выдадзе твой гэты, шчыра. Да, твой твор, і таму гэтай прагляды гармонія пэўная павінна быць. Да, мы працуем таксама і на... Ну, то бок, мне падабаецца канцэпцыя IT-барады, што ты ствараеш нібыта такі онлайн-падручнік для ўваходу ў сферу таксама. То бок, фрэшмен, ён заходзіць, глядзіць, і да, пасля... Для ўваходу, ну, бок, развіцця. Да, і тое самае, то бок, мы можам быць уваходам у беларушчыну, і мы можам быць таксама храналогіі падзеў, якія адбываліся. Вельмі пераломны момант. Я разумею, што гэта будзе глядзець з людзьмі. Вось. І мы падалі гэта як? Гэта было інтэрв'ю, дарэчы, з Пашам Ліберам. Я з нянацку прыдумаў, што калі мы набярем колькі-то там падпісак, калі будзе колькі-то там падпісак на маім інстаграме, 30, мне падаецца, у маім інстаграме, і сотка будзе, ці сотка будзе у Ютубе, мы зробім інтэрв'ю па-беларуску. Абурыліся прыблізна ўсе. Усе, у каго не было нагоды накідаць мне чэвісаў за каўнер, актывізаваліся, выкарысталі гэта так, і я стаў ворагам усяго беларускага на пэўны перыяд у Фейсбуку. Ну, то бок, людзі ўспрынялі гэта як эксплуатацыю беларушчыны. Дзеля мэтаў... Некі папулізм. Да, папулізм. Дзеля аднаго канкрэтнага YouTube-праекту. Ну, то бок, гэта было неяк спажывецкі. Я ў Варшаве да гэтага быў некалькі разоў, я рабіў татуіроўкі тут, я просто тут быў праездам, і мяне прымаў мой колішні калега з трыбуны. І вось, ну, я просто зноў прыехаў і кажу: «Можа, мы з табой там сустрэнемся?» Ён сказаў, што окей, але давай, мы будзем размаўляць па-беларуску з табой, і калі ты зробіш больш за 30 памылак за гадзіну, то ты папросіш усіх прабачэння у Маліні за тое, што вы арганізавалі вось гэта такое. Ну, я сказаў: «Напэўна, мы...» Цікава, у цябе сябры. Ну, не сябры, ўсё ж кі, знаёмцы. Знаёмцы. А я кажу: «Ну, напэўна, праз гэта мы нічога рабіць не будзем». Ну, то бок, зразумела, што я вельмі удзячны ўсім хейтрам за тую сітуацыю.
Я просто зразумеў, што я павінен ісці далей гэта рабіць. Мы зрабілі, дарэчы, мы не набралі паказчыкаў. Мы просто вырашылі, што мы будзем рабіць латушку па-беларуску. І ну, я рыхтаваўся. Ну, то бок, у мне хапае трудавой этыкі і дысцыпліны для таго, каб там некі таскі рэалізоўваць. Я пайшоў на курсы, я глядзеў на зносікі на сайце мова на нова, я глядзеў перакладзены на беларускую мову стужкі, кінастужкі. Я практыкаваўся, я размаўляў. І мы рэалізавалі гэты праект. А мае, што без памылак не вельмі упэўнена. Ну, у меня да гэтага часу ёсць праблемы там з памылкамі, у меня не хапае адпаведніка, у меня не такая багатая мова. І ты ведаеш, у меня таксама бывае такі цяжка знайсці кампраміс. Вот я чытаю, напрыклад, я чытаў «Бойня номер 5», ці там крыжовы паход дзетак. Ванігут перакладзены нашымі вось беларускімі перакладчыкамі, перакладзены на беларускую. І ты вельмі цікавы твор, па-першае, а другая вельмі цікавая мова. І у цябе ёсць выбар, ці то, ну, атрымліваць на асалоду ад таго, як напісана, ад вайба. Так. Ну, то бок, ты ж галоўнае, ну, для мяне чытанне гэта плынь. Вось якую ты трапляеш, і ты вось сыходзіш з рэальнага свету. Ужываешся, то, што ўжываецца. Гэты думкі. Ці то сядзець з перакладчыкам, а перакладзена вельмі добра, вельмі такая цікавая мова, ці то сядзець увесь час з перакладчыкам, ты па кантэксту разумееш, што гэта слова прыблізна азначае, але сядзець з перакладчыкам і перакладаць. Ну, то бок, час ад часу, калі я чытаў у гэтым годзе Караткевіча, гэта была сапраўды праца. Калі ты вось перакладаеш. Вось такія вось рэчы. То бок, у мяне да гэтага часу ёсць праблемы са слоўнікам, з вакабулярам, але інерцыя была задана вельмі важна. То бок, гэта было такое нейкае перажыванне. Я да крытыкі, ну, я чулівы чалавек, сапраўды. І то бок, калісьці мне зусім было страшна там каментары чытаць. Ну, зараз я ўжо там прызвычаюся, я разумею, што мне вельмі падабаецца, што гэты хейтары нас таксама, ну, гэта наш поспех, што мы іх ствараем. Ну, так, мы гэта, ну, мне вельмі падабаецца метафора энергіі, што мы вось сваімі рукамі, мы з пацанамі сабраліся, і дзяўчынка ў нас візажыст. Мы сабраліся вось гэтай грамадой, хлопцы і дзяўчынкі, і стварылі вось такі прадукт, такую энергію, што вось людзі там спрачаюцца. Нават калі была сітуацыя з Эдельман, тое самае, гэта наша энергія. Гэта мы, гэта вось наша энергастанцыя. Вось. І проста пасля гэтага у нас былі таксама інтэрв'ю па-беларуску, я пачаў гэтым усім цікавіцца, і я памятаю, што было інтэрв'ю з спадаром Барком, Ксёндз Барок. Так. Я кажу, а вы думаеце па-беларуску? Ён кажа, так. З дзяцінства думаю па-беларуску. То бок, я разумею, што ў мяне мой дыялог унутраны час ад часу, ён набываецца па-расейску. Калі ў мяне там занятак па-польску, то ён дзесьці польскае там бывае. Ну, то бок, там мішаніна, бурак у галаве. Вось. Я кажу, прыкольна. І так сталася, што мы нібыта гэта замацавалі, гэтую сустрэчу. На наступны дзень у нас была, ладзілі імпрэзу на Вібэнд. А яны такія вось заўсёды таксама пра культуру, пра вось такую атмасферу вельмі такую творчую. І мы таксама быў запрошаны Ксёндз Барок. І вось я на яго паглядзеў, і я, ну, нібыта, ведаеш, я замацаваў гэтую думку, што можна думаць па-беларуску. Я просто вось неяк, ну, у нас быў вельмі паспяховы ўсё ж такі год, там вось гэты трэці сезон, напэўна, там Ціхановскай ўжо, калі пашлі вось гэтыя ўсе рэчы. Я разумею, што мы ўжо, ну я не, ну, што не тое, што я павінен, а што гэта вельмі крута было бы мне размаўляць па-беларуску, што, ну, я ўжо хачу гэтага, што, ну, я глядзеў вельмі шмат на ўкраінцаў, думаю, ну, у мяне быў вельмі круты прыклад. Ёсць такі Евген Клапатенко. Гэта ўкраінскі кухар. Чувак, які вядзе ўсе свае соседкі па-ўкраінску, і ён паехаў у Нью-Йорк. І я разумею, што ён туды прыехаў і не адаптаваўся. Ну, то бок, ён прыехаў туды і прывёз Украіну з сабой. З украінскай мовай, з сабой, што не падладковаешся ты пад сітуацыю. Ты украінец дзе заўгодна. Я думаю, як круто, як стыльна, як моцна, як гэта годна. Я думаю, чувак, ну, у нас павінны таксама быць такія людзі, да? Спрабуй.
спрабуй. І вось я памятаю, што я пасля гэтага вырашыў, гэта пачатак гэтага году, я вырашыў, што трэба як мінімум размаўляць па-беларуску. Ну і пасля ты просто глядзіш, якая колькасць беларускага контенту. Ну пасля вайна, безумоўна, што яшчэ больш такі вельмі жорсткі, на жаль, вельмі драматычны пруф таго, што трэба рабіць сваё. Трэба будаваць гэты гэп, як нас вельмі штучна з гэтымі падзелами Рэчы Паспаліты, гэтымі савецкімі саюзамі, як нас вельмі штучна пытаюцца, спрабуюць яны змяшаць. Трэба гэты гэп будаваць, гэтую адлегласць. Спакойна, інтэлігентна, стыльна, ну то бок гэта такая таксама нейкая місія мая персанальная зрабіць, ну паказваць, што беларуска гэта клёва, гэта модна, гэта актуальна, гэта не абавязкова нейкі нафталін, ну таму што нам беларускае прасоўвалі ў школе, ну школьны курс літаратуры, ну сумота, блювота. Гэта не было сексі. Ну, да, гэта не было сексі. Больш за тое, ты ведаеш, ну вось фармулёўка на конт сексі, гэта ж у першым сезоне, пілотным сезоне, ці нават выпуску нацыянальнай ідэі, зноў ж такі, рэспектанём так. Лукашуку, гэта сказаў Франак Вячорк. Я сказал, что беларуская трэба рабіць сексі. Ты ведаеш, я думаю, что мы на тым узроўні, калі мы можам гэта рабіць нават фэнсі, разумееш, таким, як ты просто скажеш, изысканым, вось, некім выкшталцоным, гэта можна рабіць, все можна рабіць по-беларуску. І прамова жонкі Беляцкага, калі уся заля людзей, якія прыйшлі глядзець на ўручэнне Нобеля, чуе беларускую мову, гэта вау, як фэнсі. Гэта супер. Гэта такі гонар. Гэта, блядь, просто. Дарэчы, таксама наконт беларускай мовы, гэта вось мая руская мая сутнасць вырвалася. Мы называем гэта, калі мы сталі працаваць шмат з контентам, мы называем гэта манера рускага рэпера. Вось яны, калі не ведалі, як запоўніць пустоту ў сваіх думках, яны ж выкарыстоўвалі мат. Так. Вельмі шмат. Беларуская мова адвучвае цябе ад такой лаянкі. Так, дакладна. Ну, то бок, у нас есть вельмі такі мілагучны, вельмі кайфовыя праклёны. У нас там хапае словаў, які мы можам патлумачыць свае думкі. Таму я выбачаюся забляць. Вось, але я ж ці кажу, што вось менавіта тое пачуццё гонара, якое ў мяне выклікае беларуская мова на ўручэнні Нобеля, гэта, ну, вельмі крута. І вось таксама гэта я пачуў, гэта калі я у Вашынгтоне, мы размаўляем, мы ходзім, ну, то бок, гэта ж што такое ЗША? Гэта такая ВДНГ, ну, выставка дасягненняў народнай гаспадаркі ўсяго свету. І мы таксама прадстаўлены, і мы таксама, ну, то бок, мы, ну, нармалёвы, рукі, ногі, красоўкі модныя. Як ты ў Вашынгтоне на беларускай размаўляў? Ну, са сваёй групай. Яны таксама падтрымлівалі. Ну, да. У мяне была беларускамоўная група. А чаго ты туды ўвогуле ездзіў? Прадаўся дзярждэпу амерыканскаму. Ну, вот, зразумела. Да. У мяне, дарэчы, ёсць пацвечанне нават, што я прайшоў курсы. Яны, ну, глядзі, нармальная краіна распаўсюджвае soft power. Так. Яны ладзяць курсы, навучанні, паездкі. І яны завозяць вас на 3 тыдні па журналісцкай праграме, возяць вас па ўсім гарадам, паказваюць розныя рэдакцыі, розныя праблемы, якія ў вас ёсць, і разам з тым краіну ў вельмі розных спалучэннях. Дэтройт, Остін, Каламазу, Вашынгтон, Нью-Йорк, гэтак далей, гэтак далей. І ты, ну, то бок мэта якая, ну, я ж ратаваў, што мэта такая, каб на 3 тыдзень я стаў у чапкі USA, вось такую, як у дзяцінстве, з арлом, і казаў, ЗША. Карці, гэта soft power. Так. Калі ты паказваеш, што вось мы краіна магчымасцяў. Гэта нармалёвая краіна так распаўсюджвае свой уплыў. Ненармалёвая краіна ідзе ваяваць з Украінай. Вось. Таму у іх вельмі шмат такіх праграмаў. Яны яшчэ ў 20-м годзе мяне выбралі ў шырокім коле вельмі журналістаў. Яны самі табе напісалі? Да, яны самі напісалі, яны самі прапанавалі. І гэта, я так разумею, бескаштоўна. Да, гэта бескаштоўна, больш за тое, там ну, то бок, яны забяспечваюць гэтую праграму. Ну, нават не так, ты ім нічога не павінен пасля. Нет, я нічога ім не павінен. І цалкам ўсё было... Okay. Гэта вельмі добрая магчымасць. Ну, то бок, ЗША, гэта мне было вельмі важна паглядзець на гэта, перазагрузіцца і зразумець, што гэта ж ёсць інфантыльная пазіцыя, што вось я нібыта паеду ў ЗША, і мне там скажуць, як нам сябе паводзіць. Ну, яны шмат чаго перажывалі, у іх журналістка развітая. Ніхера. Мы будзем займацца сваімі праблемамі самі, у нас унікальная сітуацыя. У нас унікальная сітуацыя, у выйсці з якой павінны знайсці мы, амерыканцы, не кампетэнтны ў гэтай справе. У іх няма такіх жорсткіх варункаў, яны працуюць у сітуацыі дэмакратыі,
з вялікімі юрыдычнымі фірмамі і ў сітуацыі, калі ёсць сістэма, якая умоўнаму Трампу не даст рабіць з краіны ўсё, што заўгодна. Так. Вось, таму вось зладзілася ў мяне гэтая Амерыка, і ў нас была беларускамоўная група, ну і хтось размаўляў па-руску без праблем. Але агулам, ну, большасці мы размаўлялі там па-беларуску, і было круто. Вяртаемся да контенту. Што ты зараз спажываеш на беларускай? Я спажываю на беларускай Еврарадыё. Я спажываю ток. Я гляжу роуду. Вось мы з роудай, дарэчы, былі ў гэтай вандроўцы. Кентуха мая маладзешнінская. Дарэчы, ток, ён жа... Так, ён увесь беларускай зараз цалкам. Я, ну, слухай, ён, ён беларускі праз насту. Мы, напрыклад, калі вырашаем... Чакай, ток... Твая кентуха, як яе шо называецца? Роуда. Наста роуда ток. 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 У яе апошнія выпускі я маю все беларускія. Яна сама па-беларуску. Яна сама заўсёды размаўляе па-беларуску. Яна размаўляе, напрыклад, з Чалым таксама. Яна размаўляе па-беларуску, але Чал адказваў... А, так, і Шрайбен таксама. А Чал адказваў па-руску. Так, усё. Ну, то бок. А ў нас мы вырашылі, што... Глядзі, вельмі каштоўна рэакцыя чалавека, як ён думае. І вельмі быў для мяне паказальны момант, калі Лукашук браў телефонное интервью, ну, зумовское интервью у Мікады. Я разумею, что Змітер протягивает казаць по-беларуску, але Мікада губляе реакцию, потому что перекладаю в гэты момент. Так, и тому я цалкам не перехожу зараз на беларускую мову у своих там пытаннях. То бок для мяне якасць думкі чалавека, яна на першым плане. І калі там, ну, у Чалага такога няма, з ім размаўляюць па-беларуску, ён вельмі хутка рэагуе. Але ёсць спікеры, якія сапраўды губляюць там энергію, губляюць час, губляюць рэакцыю, губляецца якасць у выніку на пераклад з беларускай, на рэакцыі на гэты. Вось, так, працягнем Еўрарадыё. Ток, дарэчы, ток, я з кімсьці заўсёды путаю шоу, якім па 4 чалавека сядзяць, яны робяць на Расіі. Мне тоже не нравіцца. Мне таксама не падабаецца. Мне таксама не падабаецца, я гляджу. У іх ёсць беларускія. Да, я гляджу. Я удзельнічаў, дарэчы, у нешматлікіх беларускіх выступах. Я гэта глядзеў. Так, я нешта ўсё гляджу і забыў. Я гляджу, так, я гляджу Белсат. Белсат. У любым выпадку, тое, што ў іх ёсць. Я гляджу не з беларускамоўнага, але з беларускага. Я гляджу Стрыжака. Я чытаю беларускамоўную трыбуну. То бок, першая медыя з часоў спартыўнай панарамы, то бок гэта перыяд 50-70 гадоў, якой стала беларускамоўным. Я ў пэўны час, я разумею, што я на там шыстанку сіжу, чытаю нешта пра футбол, і такі, гэта па-беларуску. А я нават не заўважу. Яны з тых часоў робяць? Не-не-не, яны сталі, яны недавно выкацілі беларускамоўную версію. Это вельмі моцна, і я іх таксама чытаю. Што мне падабаецца яшчэ? Што наконт літаратуры? Літаратура... Што цябе ўразіла апошні час? Пачакай, мы не весь YouTube узгадалі. Глядзі, я гляджу беларускамоўны стендап. Ну, то так само, каб у іх былі выпускі. Я віншую іх з тым, што яны запусцілі новы фармат інтэрв'ю. Так. Гэта можа быць з памылкамі, але хай гэта будзе. Спробуй, гэта добра. Я гляджу паўчаса кардіо. І, дарэчы, вось у іх на момант нашай з табой сустрэчы, у іх апошні выпуск, гэта Дзіма Нарышкін. Глядзі, там на 3-4 хвіліні фестываль нават не трасянкі, там фестываль рускай мовы з беларускім акцэнтам. Але гэта зверскі важна, што ён гэта робіць. Ён паказвае, да, што гэта можна рабіць, і гэта можна рабіць натуральна, і так, гэта не зашквар. Ён робіць памылкі, але памылкі робіць усе. І мне падаецца, што публічныя асобы павінны паказваць спажыўцам гэтага контента, што гэта нармалёва памыляцца. У дзяцінстве ты не пачаў адразу хадзіць. Так. Гэта таксама цалкам адэкватна, цалкам нармалёва. Я гляджу Хадановіча. Тое, што ён выпускае, гэта вельмі моцна. Яго вельмі прыгожая мова. Да, яго вельмі прыгожая мова. Слухай, мы калі з ім размаўлялі, рабілі інтэрв'ю, гэта было проста фантастычна. Ты разумееш, што такога выкладчыка ты бы сябе вельмі хацеў у там школу ці ва ўніверсітэт. Так, што ў нас яшчэ ёсць па-беларуску, што я гляджу? Я гляджу Чеснок. Ярослав час ад часу таксама робіць па-беларуску. І гэта важна. Я глядзеў гістарычнае, слухай сюды, вось Случак такі спадар гістарычнае. Вось гэта тое, што прасоўваў Мерзельзадэ мне падказаў. Я паглядзеў некалькі вось яго лекцый. Было цікава. Тутэйшы шляхціч. Адзін з самых старэйшых беларускамоўных каналаў пра гісторыю. Тутэйшы шляхціч. Ну, то бок, я гляджу, ведаеш, у чым праблема?
у нас да халер гістарычных каналаў. Ну, то бок, сапраўды. У нас, напрыклад, у нас Ну так, палітыка да гісторыя. Да, Тимоха Кудовіч у нас ёсць, вось які... А, я гляжу «Обычнае утро», дарэчы. І мне вельмі... Ну, там мне вельмі не падабаецца. Я не ведаю, як гэта будзе далей працягвацца, але там Костя Каверн пачынаў казаць па-беларуску, але засаромеўся, што яму казалі, што в каментарах пісалі, што неяк там... Ну, карцей, ну, вось такое, напалі на яго. Так. І ён працягнуў па-руску. Угу. Валі трасянку, лупі трасянку, і будзеш як мы з табою. Таксама ты з памылкамі гэта робіш, ты не можаш знайсці адпаведнікаў, але пасля, камунікацыя гэта як гэта навык. Ну гэта скіл, так. Да, гэта скіл, ты павінен, і ў любую камунікацыю ты павінен ныраць з галавою. Вось, і пасля неяк выплываць, і гэта проста гэта ўсё назапасіцца. Вось, карацей, праблема з беларускім гістарычным кантэнтам, што яго вельмі шмат. Але, ну, вось гэта вось некае такое, ну, вельмі нізавы ўзровень, яго не глядзяць. То бок, вось таксама можна творчай задачай ставіць сябе прасоўванне менавіта гістарычнага контента. Ну, а ёсць прыклады якія-небудзь не з нашага беларускага рынку, таму што падаецца, што гісторыю ўвогуле цяжка. Тамара Эдельман, урокі гісторыі з Тамарай Эдельман, гэта вельмі таксама круты прыклад пра тое, што пенсіянерка стала суперзоркай. Як заўгодна можна ставіць, але чыста тэхнічна круты выпадак, што твоё жыццё не сканчваецца пасля 50 і гэтак далей. Ты можаш атрымліваць асалоду з пры наяўнасці там добрай каманды. Я ведаю, што сын і невестка ёй займаюцца, і ты можаш, ну, кайфаваць. Кайфуй, чалавек, сапраўды. Пры гэтым, ну, вайбера чалавека вельмі круты, вельмі спакойны, там якой бы імперкай яна не была, якім бы польскім паўстаннем і не было, проста трэба рабіць зноску, ну што гэта рускі. То бок там, ну што, не разумееце. Ну не, ну то бок у іх там нема нашых нотак, галоўнае, каб яны не лезлі і не казалі нам як жыць. Калі яны там вытрымліваюць дыстанцыю павагу да нас, ну окей. Нема пытанняў. Суседзі такія ж, як палякі, як літоўцы. Не браты, але суседзі. Не трэба гэтых братэрскіх народаў. Давайце, ну, мы зацікаўлены ў тым, што каб з вамі не з пуцінскай Расіі, а проста Расія была адэкватная і нармальная, каб з імі можна было дамаўляцца. Так же, як і, знову ж таки, з украінцамі, і гэтак далі, гэтак далі. Література. Мы павінны пасябраваць самімі сабой. Самімі сябе. У нас ёсць разлад з самімі сабой. Мы сябе не ведаем. Вось. Так што нам, братэрскія народы, гэта пасля, і гэта не патрэбна. Вось. Таму, я ж ці кажу, давайте паглядзім углыб сябе. Література. Я не чытаў асноўны твор Караткевіча. Я маральна не гатовы. Я разумею, што гэта, ну, гэта вялікі фаліант. Мне вельмі спадабалася «Чорны замак» Альшанскі. Альшанскі, так. Ашмянскі, хочаць сказаць. Круто. Чувак паказаў беларусаў суперменаў. Ну, ты разумееш, на беларускам, і цябе гэта захоплівае, цябе так класна, і гэта так літаратурна, гэта так прыгожа. І гэта і пра каханне, і пра прыгоды. І вось такім беларусам годным хочацца быць. Ну, да, слёз, сапраўды. Вельмі мне спадабалася. Карацей, я зараз жыву у такім рытме. Я намагаюся чаргаваць беларускамоўную кнігу і кнігу рускамоўную. Угу. Ну, то бок, напрыклад, зараз мне цікава, мне параіў мой псіхатэрапеўт, мне параіла Франца «Я выбіраю жызнь». Ну, гэта пра псіхолага, які прайшоў канцлагер. Ну, бок, там асноўная думка, што нават у канцлагеры яны проста там намагаліся шукаць тыя сферы свайго жыцця, якія яны могуць кантраляваць і чымці займацца. Ну, каб не страціць розум. Да. І я гляжу зараз пра карпаратыўную культуру Netflix, пра тое, што, ну, я фанат брэнда, мне гэта ўсё падабаецца. Да таго, у мяне былі пераклады. Вельмі крутые пераклады на беларускую. Чытво Чарльз Буковскі, адзін з маіх любімых пісьменнікаў. І вось Ванігуд. Таксама я прачытаў па-беларуску. Паміж імі быў у мяне рускамоўны пераклад. У мяне быў Стейнбек. Я прачытаў «Квартал Тартілі Флет» і «Консервный ряд». І ж нешта беларускае яшчэ было. Але не памятаю, што. Калі узгадаеш, што скажы, а я хачу адно пытанне падсеч з нашага інтэрв'ю, якое ты не задаў, але ты мне яго дасылаў. Ты ў мяне спытаў наконт таго, як я сябе адчуваю пасля таго, што Лук'яненка, мой раней адзін з закаханых пісьменнікаў, стаў такім імперцам, я зразумеў, што і чаму яго я зараз не чытаю. Ці быў у цябе такі досвід, што хтосьці цябе вельмі расчараваў, і праз яго персону, асобу, ты больш не можаш глядзець на яго творчасць?
вельмі цяжка, конечно, про гэта думаць. Бо з Лук'яненко мне досвід вельмі цікавы быў. Я перачытваў, у яго ёсць такі твор, вельмі грунтовы, глубіна-глубіна, я не твой, а натуль, «Імперія ілюзій» называецца. У дзяцінстве просто захапляў. Это матрица, наступны ўзровень. А потым ось, ну, 20-м годзе я пачаў цікавіцца яго жыццём, даведаўся, што ён вельмі імперскіх позіркаў. І я перечытаў гэты твор і зразумеў, што там шмат было спасылак на гэты імперскі позірк. Я просто іх не асэнсоўваў, але ж я іх упітаў сябе. Слухай, ну, я дарэчы, думаў... Аператары ілюзій, прабач. Я думаў пра тое, што... У мяне вельмі шмат спалучэнняў з, там, з сучаснымі пісьменнікамі расійскімі. Я чытаў, я спажываў, але ўсё ж такі, ну, такі больш заходні, ну, добак, у мяне з расійскай, ну, са столпоў, гэта Сергей Давлатов. І я фантазаваў, мне просто было цікава там, як бы ён сябе зараз паводзіў. І мне просто падаецца, што агулам бывае такое, што лепей не сустракацца з кумірамі, і мне чамусьці вось па апісаннем, там, па характару, па прынцыповасці, мне падавалася, што Сергей Давлатов быў не самым добрым чалавекам. Вось. Таму вось я фантазаваў, быў бы ці быў бы пуціністам зараз да ўлады. І я ўсё ж такі маю надзею, што не. Таму што для мяне гэта было бы, ну, зверскае расчараванне, і гэтак далей, гэтак далей. Ты ведаеш, напэўна, ўжо так шмат інфармацыі прайшло з 24 лютага, што я так адразу і не ўзгадаю. Але, ну, наконт таго, рускія, якія сталі пуціністамі, Нават не памятаю, скажу шчыра, такіх расчаравання не было. Магчыма, просто праз тактыку выжывання намагаюся думаць пра добрае. Ну, і то ёсць, ёсць літаратура, ёсць Караткевіч, просто шыкоўны. Ну, сапраўды, гэта ачмурэнна. Гэта гістарычна, гэта пра годнасць, ён прасоўвае гэту думку пра годнасць. Гэта вау, як мне падабаецца. Горват ёсць, які у яго вось радзіва прадукт чытаў. Пачытай, калі ласка, гэта самы просты ўваход, мне падаецца, у беларускую сучасную літаратуру, і ён пры гэтым шыкоўны. Саша Філіпенка рускі пісьменнік, але мне вельмі рускамоўны пісьменнік, але мне вельмі ведаш гонар за сваіх, гэта вельмі важна. А Саша робіць вельмі мне, ну, то бок рукамі вельмі набіта класна. Мне падабаецца то, што ён робіць. Я ў гэтым годзе мы рыхтаваліся да яго інтэрв'ю, і мне даслаў кармулятор да таго, як ён там быў, папаў у агульны, агульнадасяжным, ён стаў. І я пачытаў Філіпенку таксама. Па-руску, але пачытаў. Вось. Што яшчэ беларускае чытаю? Ну, слухай, напэўна, хопіць. Напэўна, тым, так, хто нас слухае, на год наперад хопіць. Спадзяюся. Ну, вось, і цяпер просто у нас у Польшчы, ўжо так сталася, што у нас у Польшчы ёсць беларусы, напэўна, калі я не памыляюся, да, alphabet.eu, гэта крама, там рускамоўнай літаратуры, беларускамоўнай літаратуры. І вось просто ў іх, ну, дзякуй Богу, што, ну, я просто вельмі зацікаўлены ў чацвіе, ну, фізічна. Мне падабаецца. Дарэчы, класы па серпом твоему іх ёсць. Да, вось, і намагаюся чытаць гэта ўсё і развіваць, і таксама мова іншая становіцца твая. Ты насычаешся, чытаць вельмі важна, таму што твой дыялог унутраны становіцца больш грунтоўным, больш стыльным. Так, зразумела. Да. Ці можаш ты апісаць, хто такі беларус сягодні? Сённяшні беларус. Сённяшні беларус – гэта чалавек, які жыве насуперак усяму. І факт існавання якога, гэта ўжо ёсць грамадзян, палітычная нейкая заява. Сам факт нашага існавання раздражняе шмат каго. Там, я не ведаю, расійскіх імперцаў, беларускіх лукашэнкаўцаў, я бацік і гэтак далей, гэтак далей. Гэта чалавек, які такое адчуванне нараджаецца з крыжам і разумее, што гэты крыж можа яго прыбіць напрыканцы не самага далёкага, ну, не самага доўгага шляху. Гэты чалавек разумее, што гэта опцыя па змаўчанні, што змаганне, гэта ёсць опцыя па змаўчанні, але чалавек, які прымае гэту місію. І пры гэтым яшчэ здольны атрымліваць нейкае задавальненне ад жыцця. Быць беларусам гэта не проста. Ну, тут гэта не лёгкі шпацыр. І больш за тое, гэта яшчэ і не опцыя па змаўчанні.
беларус гэта асэнсаваны выбор. То бок беларус, калі мы там ідэальнага яго малюем, гэта вельмі асэнсаваны, прапрацаваны чалавек. Ён разумее, з чым яго будзе там трэба будзе сутыкацца, што там мову тваю лічаць дыялектам, што там тэрытарыяльна краіны няма, што акупацыя вельмі блізка, што стагоддзямі цябе спрабуюць знішчыць. Ну, мы проста мы гэта Феникс Санс. Не Феникс, а Феникс, вот як птушка гэта, што мы чэмпіёны свету па выжывальнасці. Тебе не падаецца, што гэта можа быць не чэмпіёншып, а гэта можа быць нармалёвы стан існавання беларусаў. Таму што на працягу ўсёй гісторыі мы тутэйшыя. Нас туды-сюды, туды-сюды, мы намагаемся, не атрымліваецца. Так ёсць же мэта, нармалёва пажыць. Як это, ведаеш, што гэта, я не памятаю, як гэта было. Ну, карці, гэта некі савецкі анекдот, што, як гэта, што там нібыта самы там моцны, самы якасны сродак, транспартны сродак, гэта тралейбус. Таму што ён прывязаны вось так ездзіць, а адпусціце яго, так ён паліціць. Так ты разумееш, што такое, дайце беларусам палітаць. Дайце... Ну, то бок на існаванне мэты кажа, што гэта не так, што гэта не наш стан пастаянны. Гэта мы не дзеля шляху, а дзеля мэты ўсё ж такі. Я думаю, што так. Ну, то бок, keep going, гэта, глядзі, нацыянальная ідэя, вось просто вяртаючыся да Лукашука, я не лічу, што гэта абавязкова, там як было ў французаў, равенства, брацтва, вось гэта ўсе рэчы, яна можа мяняцца. І зараз такі стан, што ў нас ёсць нейкія там мэты, якія мы хацім дасягнуць. Ну, як мінімум, каб нейкая генерацыя беларусаў без дыктатуры пажыла. І гэта годна, і гэта адэкватна. Пасля, калі мы там усталюем, там, умоўна кажучы, адэкватную Беларусь, некі спакойны стан для развіцця створым, можна будзе перафармуляваць гэту нацыянальную ідэю. Але зараз гэта пакуты. На жаль. Да, я херова прадаю брэнд беларусаў. Але гэта так, што сітуацыя не лепшая. Сітуацыя не лепшая, а стагоддзі не лепшая. Але пры гэтым мы вельмі годныя людзі, мы вельмі таленавітыя людзі, якія з гэтай задачай змаганне справляюцца вельмі добра. Перамогі пакуль што няма, але і паразы няма. Вось, таму трэба працягваць і ствараць глебу, магчыма, для больш, ну, для людзей, якія прыйдуць наступнымі, магчыма, больш таленавітыя і ў іх атрымаецца. Але ў любым выпадку трэба ісці, трэба па гэтым шляху ступаць, і верыць у лепшае, мець у сэрцы надзею, што калісьці будзе добра. І апошняе пытанне, ўжо традыцыйнае. А бяры улюблёнае слова па-беларуску. Варушняк. Мне яго прадаў кароль беларускага андэграўнда Ігар Банцер. Я всё, ну, я не ведаў этого адпаведніка рускага движуха. Ён кажа, мне падабаецца варушняк. Шыкоўна. Варушняк. І ты, блін, да, клас, варушняк. І, дарэчы, да, Банцер, той чалавек, я яму кажу, всё, дзякую за інтэрв'ю, там, добрага вечара, беражы сябе. Ён кажа, не трэба мне казаць, беражы сябе. Я хачу поўны спектр гэтага жыцця, это ўспрыняць. Я хачу любые прыгоды адчуць. Таму вельмі круто, што вось такі яскравы персанаж мне прадаў гэтае слова, і варушняк. Ну, таксама, гэта ж таксама можа быць, ну, то мы ствараем беларускі варушняк. Так. Гэта круто, гэта годна, гэта стыльна. Дзякуй. Цябе дзякуй. Каму? Табе дзякуй. І, дарэчы, дзякуй за твае выпускі, таму што часам ты чыняеш такіх людзей, пра якіх я б ніколі не даведаўся. Гэта вельмі велізарная праца. Банцер той самы, я не ведаў, хто гэта. Я паглядзеў, такі, вау. Ну, вау, такія выбітныя людзі у нас ёсць, такія яскравыя. Беларусы клёвыя. Беларусы коцікі. Вам дзякую за тое, што паглядзелі ці праслухалі гэты выпуск. Абавязкова падпісвайцеся на Telegram-канал. Калі ёсць жаданне, можаце занесці мне на Patreon. І самае галоўнае, даражэнькія, не губляйце сваю беларускасць, спажывайце беларускае. І пабачымся, паслухаемся ў наступным выпуску. Пакуль. Yeah.